Вось, нарэшце ўсё ёсць. Так. Караценькі стрым. Так. Яно неяк... Усё неяк не так было. Вітаю, вітаначкі. Так. Падаецца, гук ёсць. Бачу прадпрагляд на твічы таксама. Прадпрагляд ёсць. Усё, гатова. Мы гатовыя. Сёння у нас працяг далей Divinity Original Sin 2. Мы пакрыху падыходзім да моманту, калі мы атрымаем сабе сваю Divinity, боскасць, такую, як бы, станем аватарам 7 багоў. Але за гэта прыйдзецца яшчэ пазмагацца. У нас могуць быць канкурэнты. Нават наша паці тэхнічна як бы з'яўляецца нашымі канкурэнтамі да гэтага моманту. Ну, яны як бы... Таму што яны таксама могуць мець сваіх багоў, ну, хутчэй за ўсё маюць, і такая вось, і такія вось як бы нюансы. Вітаю, Вячеславіч. Вось, паглядзім, як гэта гульня будзе вырашаць. Я не ведаю, ну, вядома, я так далёка не заходзіў, я першы акт не праходзіў, але мяне гэта вельмі напружвала, таму што літаральна, ну паглядзім, як гэта будзе выглядаць, таму што мне цікава, як гэта, конечно, для некалькіх людзей будзе, таму што, па сутнасці, вы калі сябрамі гуляеце, то толькі адзін можа стаць, ну, вось, атрымаць гэтую плоскасць. Вось, і гэта асноўна, як бы, што мне не спадабалася у Divinity Original Sin 2, калі гуляеш у дваіх, ну, там у траіх, у чатырох, гуляць у працэсе цікава, але сама такая ідэя, што вы як бы каап, але вы як бы адзін супраць аднаго, і у вас ёсць, ну, момант, калі вы павінны, па сутнасці, паміж сабой пабіцца, неяк не настолькі весела для мяне было, як канцэпт. Вось, давайте працягваць. Мы па сутнасці агледзелі ўжо палову 10 выспы. Мы зараз паміраем раз за разам у сусвеце імпаў. Мы выконваем выпрабаванні багоў. І зараз мы дабраліся да мікрасусвета імпаў. Гэта кішэнная прастора, унутры якой схавана яшчэ адзін сімбаль, скажем так, яшчэ адзін алтар імпаў. Вось, і вы зараз з ім спрабуем разабрацца. Это, як вы бачыце, гэта невялічкая гэта кішэнная прастора, гэта літаральна невялічкі сусвет унутры сусвету. Вось такая штука. Вось. Але ён трошкі назойлівы. Вось, па-першае, паўсюль запаволена. А па-другое, калі неправільна зрабіць дзеянне, то адразу ўсё памірае. Давайте пачытаем нешта напісана. Так, вам цікава наконт аўтаматонаў. Так, прымусьце іх бегаць. Як? Капасітарам. Добра. Мы перагрузіліся так, давайте-ка скінем рэчам. Вітаю, Рэгана, вітаночки. Бутэлькі. Давайте чырвонаму прынцу. Гэта таксама чырвонаму прынцу. Добрая частка мяча. Добра, давайте. Ой, он грошы каштуе, іфан адправім. Зараз парадак наведу. Это можна чырвонаму прынцу адправляць. Лук. 16 ўзровень, не хоча ўсё лук-та. Няхай застанецца, але я адправлю да чырвонага прынца. Так, мяса таксама да чырвонага прынца. Гэта да чырвонага прынца, яшчэ да чырвонага прынца. Старажытны чалавечы шкілет, іфану на продаж. Вось гэтыя капасітары, яны могуць атрымаць зарад. Можа быць, яны неяк сюды павінны прымяняцца? Пачытаем аўтаматонам вершы, Baldur's Gate 3 працавала. Ну, тут нейкі пазл таксама, ну, тут нешта адбываецца. Просто я пакуль не зразумеў, што. Зеле Конституцыі. Яшчэ адзін лічыльнік. Імпаўскі. Парадак не адказ. Пошук працягваецца. Што ён вылічвае? Парадак кахання не адказ. Далі кветачку нарэшце.
О, можешь, кай ласка, скористатися лыжечкой, там прилетела. Дякую, Ріки. Жолуд не отказ, але він може бути близько, ближей, чим куриця, як мінімум. Пошуки отказа протягиваются. Блин. Я не разумею. Давайте попробуем взломать. Карацей, глядите. На гэта нам узровень наш занадто низкий. Тут нечто с пирамидкой. Давайте, может, пирамидку реально нашу разместим. Где там наша пирамидка? Так, давайте по типу рассортовать. Опаньки. Наша пирамидка апынулася там. Цудоўна. Гэта рашэнне. Лоис, калі ласка, на чырвоную пирамидку. Мы перасунуліся сюды. Што гэта нам дае? Мы открываем гэтую частку. Протокол гиперрухавіка? Што? Цікава. Так, ладно. Зараз мы... тут есть гиперрухавик. Давайте захаваемся. Ён ужо показывал, ён и раней нават показал. Ну, як мінімум, прынамсі мне. Опаньки. Ёсць паскарэнне. І музычка змянілася. Добра, ну хаця б можна хутчэй рухацца, а то вельмі напружвала. Так, это пастки. У нас усё пастки. Это... Emergency Flash протокол. Давайте пошукаем яшчэ шляхі якія. Ну, як мінімум, гэта змяніла наш стан, то бок мы сталі бегаць хутчэй. Курыца не адказ. Пошукі адказа працягваюцца. Вось калі да гэтай серыі падысці, то мы аўтаматам паміраем. Ось, яна просто нас забівае, па сутнасці. Ой, чырвоны прынц зараз утрымлівае. Слухайте, давайте скарыстаемся вось гэтым грузам. Так. Ифан, ты можешь потягнуть? А мы сможем утягнуть это? Ладно, давайте просто поспробуем. Так, чырвоны прынц. Хоць сюды? Подбери яго. Прикольная музычка. Мне подобаецца гэтая локацыя. Так. Чырвоны прынц. Пати не показывать. Где? Где предметы? Вось она. Так, вось он. Куфар. Цудоўна. Каб адчыніць дзверы зноў. Просто чырвоны прынц не мог вырухнуцца, ён усё стаяў там сам па сабе. Так, гэта у нас ёсць. Добра. Калі мы паспрабуем адтуль прыйсці, то нас просто адразу ж заўважыць, так? А я магу незаўважненька пракрасціся? Давайте паспрабуем. Будем незаўважным. Узламаць замок? Яго немагчыма ўзламаць. Зразумеў. Просто за зацікаўленасці паспрабую зараз. Мы, па сутнасці, просто ўсё зрабілі. Вось у чым праблема. Тут як бы няма куды хадзіць. Таму павінна быць... У нас павінна быць усё, што дастаткова. Я паспрабую пракрасціся і размаўляць вось той штукай.
О, вось, на паскарэнні можна было дабегчы і адключыць яго. Дакрануўшыся да... Добра, гэта і быў увесь пазл. Патрэбна было атрымаць сабе хуткасць і проста дабегчы паразмаўляць са сферай, вось і ўсё. Я думаў, гэта нешта больш складанае. Зараз я астатніх прывяду, каб яны таксама паблізу былі дзе-небудзь. Ну, усялякі. Вось, пакуль мы тут мімо праходзім, што гэта? Бясконцасць гэта не адказ. Пошук адказа працягваецца. Добра. Штосьці тут ім паспрабавалі вылічыць. Пры дотыке да сферы святла з'яўляецца перад вашымі вачыма з'яўляецца тэкст. Пагроза дээскаліравана. Вяртаюся да галоўнай задачы. Пошук адказа. Так, калі ён шукае адказа, пытаць, што за пытанне было. Чым з'яўляецца сусвет? Спытаць, ці ён знайшоў адказ. Адказ не знойдзены. Пошук не скончаны. Чаканы час пошука 358 мільёнаў 910 тысяч 227 гадоў. Гэта шмат дзён. Estimated search time 358,910,227. Так, захавацца, сказаць, што імпы ўжо мертвыя. Незвычайная сейсмічная актыўнасць пагражала выкананню асноўнай аперацыі. Былі падазроны, што гэта быў сабатаж ад аператара. Каб абараніць функцыянальнасць ядра і ўтрыманне даных, першы ўзровень бяспекі быў актываваны. The likelihood of quadrupeds having the capacity of play was calculated at 1 in 2. Аператар напісаў наступны запад. Вялікія quadrupeds. Quadrupeds — гэта чатырохногія. Гуляюцца з прыладай. Блін, гэтыя ваўкі, якія гуляліся, яны па сутнасці забілі ўсю ўнутраную... Тут была сістэма абароны на ўсялякі. І тое, што гэтыя здаравенныя ваўкі гуляліся з самой прызмай, ну, самым камянём, гэта забіла іх усіх тут. Вось, вялікія чатырохногія гуляюцца з фреймінг девайс, ну, карацей, з прыладай. Верагоднасць, што чатырохногія будуць мець магчымасць гуляць, была вылічана як адна з двух. Верагоднасць таго, што аператар нахлусіў наконт чатырохногіх... Верагоднасць таго, што ён быў аператар хлусіў наконт чатырохногіх было таксама вылічана як адно з двух. Аператары... Манеры і мова аператара праявіла варожасць да машыны. Аператар быў вылічаны як самая магчымая пагроза. Знішчэнне было самым вылічана як найбольш бяспечнае, найбольш лагічнае дзеянне. Вітаю, Тэнчык, вітаю. Карацей, так. Літаральна, ён ядро проста взяло, актывавалася і знішчыла ўсіх унутры гэтай кішэннай прасторы. Вось і ўсё. І мінус усе імпы проста адразу. З-за таго, што ваўкі скралі сусвет літаральна. Так, пагроза знізілася, вяртаюся да галоўнай задачы. Працягваю пошук. Добра. Але гэта не дае нам тое, навошта я сюды прыйшоў. Моя асноўная мэта была атрымаць сімвал яшчэ адзін. Так, давайте вось гэта перакінез, выкліканне, wits. Блин, а што? Я нават переключыцца ж не магу. Я бы паглядзеў, што ў Лоіс. Мне падаецца, у Лоіс дрэнная штука на галаве, слабая. Просто гэта на гідрасафіста я бы апрануў, можа, нават. Палачка ёсць яшчэ. Але яна ўся той же самы інтэлект без розніцы.
Давайте вось гэта на галаву. Неяк подла, карацей, даваць магчымасць абіраць сабе ўзнагароды, пры гэтым не даваць магчымасці рэальна яе абраць. Так, не будзем сартаваць, толькі прадметы. Вось гэта мяне цікавіць. Наш крыху лепей, але я заменю ўсё роўно. Вось так пакінем. Трохі аэротургію адзін згубім, але атрымаем сабе магічнай брані. Так. Чый, ну, ён не вельмі разумны. Ім паўшкада, літаральна ні за што памерлі. Хаця, ну, з іншага боку, яны самі пакінулі ўсё гэта і на машыну. Вось. Як бы самі на гэта нарываліся. Не давярайце машынам. Таму што ў машыны была... Яны паставілі, зрабілі машыну, мэта асноўная якой, гэта вылічыць, чым з'яўляецца сусвет. Пры гэтым не ўлічваючы, што імпы таксама, ну, то бок, жыццё імпаў было менш важнае, чым вось гэта. Чым гэта разлік. Таму вось у гэтым праблема. Так. Вось гэта можна адразу адправіць да чырвонага прынцу. Гэта можна да Іфана адпраўляць. Ён у нас стрэлок. Гэта ідзе да чырвонага прынца. Так. Руна, по-моему, я таксама да прынца адпраўляў. Таму што, в асутнасці, ён можа атрымаць гэта ўсё спакойна, ўсе інгрэдыенты без праблемаў. Вось так. Лоіс таксама перапранула. Варта было б паглядзець, якія там альтэрнатывы яшчэ былі, але я не буду перазагружацца, захоўвацца, вось гэта ўсё. Што за sci-fi, мы унутры імпы маюць тэхналогіі. Вось і алтар, дарэчы. Маюць тэхналогіі, і прям крутыя тэхналогіі. Гэта кішэнная прастора унутры камяня проста. Прям кішэнная прастора, цэлы сусвет. Ось. Запихнуты ў маленечкую штуку. Адронны каладзер. Адронны каладзер гэта просто цацка ў параўнанні з тым, што перад намі зараз. Мы літаральна сярод зорак і ў іншым кішэнным сусвеце. Прям вось так. Але ён невялічкі. Ну, адносна. Вось, і тут імпы займаліся самі даследаваннямі. Шчыт на 16 ўзровень адправім да чырвонага прынца. Дарэчы, чырвонаму прынцу табе не патрэбна вось гэта на замену? 57-60. Дае сілу. І лайфстіл. Але бягучы накладывае статусы, што вельмі круто. Я вельмі люблю накладываць статусы. Яшчэ дадатковая верагоднасць крыта. Ладно, не буду перапранаць. Лепей статусы. Малахит. Эпидемия полымя. Давайте захаваемся. Алтар. Зараз мы штосьці аддадзім Зантесе. Зантеза. Гэта бог імпаў. Выцягніцеся да кранца да алтара. Яго холодная паверхня. Гэта цікавая тэкстура. Accuracy foiled. Добра. Это дзіўная розніца ад... Ну, ён дзіўна адрозніваецца ад гудучых і клацаючых металаў навокал вас. Памаліцца алтару. Ваш позірк затуманіваецца, ваша галава плыве, і калі туман рассейваецца, вы ўсё яшчэ стаіце ў імпаўскім храме. Вы азіраецеся навокал у здзіўленні. Гэта не выглядае правильным. За вами хтосьці кашляе. Вы паварочваецеся і бачыце Зантезу. Не нейкую алегарычную фігуру, не нейкую багіню. Гэта проста яна.
Яна абапіраецца на одну з апор платформ. Moon. Месяц. І ўсё. Давайте, вось варыянт Фейна ёсць. Сумна усміхнуцца. Прыемна пабачыць вечнага, які нарэшце выглядае як звычайны, ну, як нармальная асоба. Yes, the others have become a little dramatic. Так, іншыя сталі трохі драматычнымі. Але ўсё яшчэ мы богі. And gods will have their games. So, І богі гуляюць свае гульні, так што я... telling the truth or lying if you disown Armadia. Так што я скажу, ці кажу я... Як гэта? Я прызнаюся, ці кажу я праўду, альбо я хлушу, калі ты разберешся з Амадіяй. Deep within, you can feel your god stirring. His Дізоун. soul like a Ну просто дізоун можна ў розна перакладаць, і мне падаецца тут яна можа як пазбавішся ад яе, пазбавішся ад Амадіі. Амадія гэта багі нашай багіні, яна ўнутры нас зараз. Глыбока ўнутры вы можете адчуць, як ваш бог варушыцца, шыпіць як змея. Oh, make no mistake. О, не памыляй, ну, нічога такого не падумай. Я не пытаю, каб ты падтрымаў мяне пасля каля калодзежа. To think for yourself, to make choices that you think are right, not what some half-dead god demands. Угу. Яна не жадае, каб мы яе падтрымалі каля калодзежа, каля якога будзе ўзнясенне. Яна проста не жадае, каб мы не слухалі яе, каб думалі самі за сабе, каб рабілі выбары, якія мы самі думаем з'яўляюцца правільнымі, а не тое, што патрабуе нейкі паўмёртвы бог. Цікава. Першае, спытаць, калі мы адмовімся ад свайго бога, ці можа яна дастаць яе адтуль? Я не думаю, што мы можам боскасць атрымаць, калі багіня ўнутры нас. Я не ведаю, як гэты рытуал працуе. Другое, гэта згучыць падазрона, адкуль мы ведаем, што яна не з'яўляецца агентам бездані. Трэцяе, яна гучыць пераконваюча. Пагадзіцца адмовіцца ад свайго бога. Так. Можна выпусціць багіню і даць самой багіню ўнутры нас паразмаўляць з ёй. Давайце-ка, няхай будзе перапалка паміж імі. Ваша багіня вырываецца, хапае Зантезу за шыю, але яе рукі не дакранаюцца да нічога. Яна абарочваецца збянтэжаная. Я хацеў гэта праверыць. Добра, яна знікла проста і канец. Мне было цікава. Трошки агрэсіўная, яна шалёная, блин. Я жадаю зараз ад яе вось канкрэтна ў гэты момант. Я жадаю ад яе пазбавіцца проста. Ну, ад багіні. Мне не падабаецца, што мной кіруюць. Я па жыцці не вельмі люблю, калі мне загадным ладам просто размаўляюць са мной. Я нават ноткі не цярплю, нават хоць блізка. Тыпу, вось гэта звыш зверху надо мною нешта мне там кажуць, тыпу. Ну, прям не магу. Я прям, мне адразу, у меня ўсё прям сціскаецца, я злуюся мгновенно. Ну вось, мне не падабаецца наша багіня. Ось, калі я магу ад яе пазбавіцца, спытаць, калі мы адмовімся ад бога, яна можа яе прыбраць? Не, яна прыліпла да цябе. Але ў цябе ёсць шанец ісці сваім шляхам, рабіць свае выбары. Анархія і хаос, так? Не, я не тое, каб такі анархіст, але, ну, я разумею, ну, тыпу, я больш такі... Я за структуры хутчэй, хоць і з вялікай доляй вольнасці. Але ўсё ж такі гэта прям... Мне не падабаецца Амадія.
і калі ёсць магчымасць без амадзіі увогуле без багоў, ну тыпу калі можна вырашаць самастойна, то вось гэта мой шлях. Я ведаю, што твоя багіня паспытала тебе зарабіць. Выбары, які яна прымусіла тебе зрабіць. Што з'яўляецца, што правільна? Ці было гэта правільным? Ці ты сапраўды можаш сказаць, яно таго каштавала? Непрыемна раблюся, калі на мяне ціснуць, асабліва калі без тлумачэння ў логікі. Ну, мне, ну, тыпу, гэта трошкі я трошкі пра іншае, мне могуць нават абсалютна адэкватную, карысную для мяне рэч казаць, нават якую я ведаю, што яна карысная. Просто за пабудовы, ну, сказа і таго, як чалавек размаўляе, просто, тыпу, тая ж самая думка абсалютна можа быць адэкватнай. Але неправільна пабудавана неправільна пабудаваны сказ, неправільная нават інтанацыя просто ўзяты неправільная. І ўсё, я тыпу, ну, чалавек павінен адразу змяніць тон, інакш мы абсалютна ні да чаго не дамовімся. Ну, тыпу, мяне патрабавае, ну, тыпу, не люблю, калі зверху ўніз так вось глядзяць і размаўляюць. Таму што ніхто не павінен так размаўляць, ніхто не мае на гэта права. Адзін чалавек, які можа так рабіць, гэта максімум з пісталетам маёй галавы. Вось. І то ён не той, каб мае так права гаварыць, але просто у мяне няма контраргументаў у гэтым момант. Не, ну каточкі мае мяне паважаюць. Вы што? Не, мае каточкі паважаюць мяне. Вось. Так, добра. Я згодны, давайте, мне падабаецца Зандеза. Давайте. Лютасць, якую вы адчулі толькі што ў гэты момант, нестрыманую лютасць вашага бога ператвараецца ў холод у вашых костках. Вы адчуваеце лютасць, якая становіцца штосьці блізкім да нянавісці. And you feel your God withdrawing, retreating, locking itself away somewhere you cannot reach. Ціхі голос, які ви амаль призвичаїлися, до якого ви амаль призвичаїлися, затих. І зараз ви відчуваєте, як ваш Бог одиходить, відступає, замикає себе десь так далеко, де ви не можете добратися. Яна смяецца. Дзякую табе, я не смеялася так ужо шмат стагоддзяў. Кшталт размываецца, ператвараючыся ў дым, пакідаючы нічога, акрамя платформы, якая знаходзіцца ў святле прыгожага светлага месяца. Так, добра. І вось у нас ёсць месяц яшчэ. Добра. Што у нас ёсць? Яна ж запамінае, так? Дзесь тут было. Так. Я шукаю. А де? Блін. Вось, вось оно. Нарешті знайшов. Ось я знаю, який місяць, Сонійка, хто що має. Добре, виходимо отсюди. Відправляємося на виспу. У нас є 4 зараз, 7, у нас 3 зосталося.
Я бы, можа, на леді помсту нават адправіўся і празмаўляў бы зараз з рознымі чэламі. I'm afraid that exploring this island would only consume precious time that I need for my work. Пераправерыць, ці з'явіліся новыя заклёны. Просто упэўніцца, што іх няма. Так, Silencing Stare. Так, дайте-ка. А у нас Dispel Illusion. I'm это не то. afraid that exploring this island would only consume precious time that I need for my work. I shall be remaining here. А у меня такого нема? Няўжо? Ёсць у нас такія. А чаму я ўсё яшчэ ім не скарыстаўся? Як звычайна, забываюся вывучаць навыкі, якія сам сабе атрымліваю. Так. Кніжачкі зараз павывучаем, калі штосьці не ведаем. Так, это мы ўсё ведаем. Thunderstorm мы ведаем? Мы ведаем. Добра. Ну, а астатняе, падаецца, ўсё ўжо ёсць. I'm afraid that exploring this island Так. would only consume precious time that I need. Адзінае, што шмат з чаго з гэтых прадметаў, якія ў яго ёсць, яны насамрэч далёка не на мой узровень. А, ну вось, напрыклад. Аднаручны меч. 2 сілы. Трохі лепей накладвае 2 статусы, але не настолькі мацней, каб ён варта было на яго грошы траціць. Двуручныя, аднаручныя. Я магу адсартаваць, так яно ўжо адсартавана, так? Апошняе самае даданае, так? Во, вось такім парадкам мы, можа быць, зараз хутчэй знойдзем. Так, это на інтэлект, гэта тотэм некраманта, палачка на 2 інтэлекта, гэта не тое, каб важна. Перстёнкі. Ну, нешта такое сабе, я... Finesse, Warfare, Loremaster, Leadership. Няблага, але толькі калі ифану патрэбна. Не, у яго хоць і на 15, але не такая бяда. А, у яго бягучых гэта плюс 4 Finesse. Не, вот так гэта ўсё. З іншага боку, мы пакуль не маем ніякай праблемы ў бойках. Можа, варта будзе закупіцца, калі гэта рэальна стане праблемка нейкая. Давайте прытрымаем нашыя грошы пакуль. Гэта што, пачакайце-ка, шчыт? Не халеры ў яго статы. Ну, у сэнсе базовыя. Хаця, з іншага боку, тут зараз кожны ўзровень дае яшчэ 100 фізічнай брані просто так. А гэта, ну, немало. Не, давайте заб'ем пакуль. Просто не будем траціцца навошта. І адзінае, можа быць, на што патраціўся бы, гэта актуальным трымаць лук у ифана. Калі дакладна, я бы хацеў арбалет. Каб быў. Ён трошки мацней. Ну-ка, ифан. Есть у тебе что-небудзь на 17 ўзровень? Так, ёсць у яго. Шакуючы ёсць, але сіла не тое, каб... А, гэта таму, што руна ёсць. Зразумеў. Дарэчы, ифан пакрыху ўжо згубіў, ну, бегучы сет яго, ён трошки губляе актуальнасць. Пакрысе, вельмі павольна. Як мінімум по брані. То бок, усё як бы нармальна, але браня пакрыху пачынае адыходзіць. Калі ифана пачнуць забіваць занадта хутка, то варта будзе падумаць, каб ифану даць, ну, сабраць іншы сет. Просто набыць нават, просто што-небудзь. Можна яшчэ... Мне падаецца, яшчэ гэты і наступны ўзровень можна нават пратрымацца, але ў пэўны момант гэтага будзе недастаткова.
Вось гэта лук з бягучы ён накладвае атруту і атрафію, што вельмі моцна. Гэта не мае... Не, пачакайце, ён не мае фінес. Фінес гэта плюс 15% да пашкоджання. У выніку я па сутнасці згублю толькі пашкоджанне. Чэй? Не. Я думаю, я больш прайграю, шмат гэтых грошай будзе мне каштаваць. Давайте заб'ем. Ён таго не варта. Так. Месяцовая брама. Гэта у нас... Вось она ёсць. У нас ёсць зноў жа 4. Нам засталося, глядзіце. 1, 2, 3, 4. Гэта вось тое, што мы зрабілі, так. 5 гэта дворфскія. Вось. Далей дзесьці па вось гэтым па нашаму тут неяк на вулкане. У нас па сутнасці застаўся вулкан. То бок мы можам пайсці проста вось адсюль, вось гэтай часткі, і даследаваць пакрысе вулкан, поўнасцю разбіраючы яго, і потым, калі мы яго скончым, пайсці у... Атрымліваецца, яшчэ 3 святыні павінна быць, так? Паглядзім. Давайте па парадку тады. Ён тут. Мне падабаецца гэтая выспа, яна нейкая, больш нейкая скончаная, што ли. Так, я тут хутка не прайду, так? Гэта я не туды гляджу. Вось яна стрэлачка, нам сказалі, вы за стрэлам есце. The symbol resembles an arrowhead forged. The cult of the outlaw empress marked their proving trials with such symbols. She worshipped a dragon, seeking to overthrow the ancient imperial throne. Гэтыя стрэлы, якія нам сказалі, ідзіце за стрэламі, гэта насамрэч пакланенне нейкаму дракону. Яны шукалі спосаб, як яшчары шукалі спосаб, як скінуць сваіх імператараў. Там нешта такое. Старажытная імперія забіла яе. А потым паспрабавала знішчыць любое ўзгадванне аб ёй з гісторыі. Стрэлка паказвае шлях наперад. І мы ўжо стракалі гэтую стрэлку, там далей яшчэ ёсць. Давайте тады... Гэта яшчэ паспеем. Вось так. Угу. Палі лавы. Оп. Так, а ви усі остатні до його. Оп, перепартнулись. Чудовно. Ага, ось. Частка флоту потонула. Добре. Їх проблема. Тут є хуткий телепорт. Угу. Так, зараз сходимо за куфором. Путінька, тому що можемо. У нас був знайомий цмок. Так. І, до речі, він також ще пакуль не з'явився, або їм нічого не чуйно. А ён обіцяв, що з'явиться, коли ён нам спотребиться. Так, это мы заберем? Это не. Или что, тут можно уже и одразу у наступную ягу перескокнуть, или этого мы робить не будем? Это реально можно потом по лаве ходить, скорее ожидание великое. Хотя это не то бок не просто антураж некий. Типу лава навокал, можно реально там приземлиться. Ожидание. Докладно храм яшчэ чисті. Все вышее, боже. Яшчэ вышэй? А божухна.
Храм Амадії, до речі. What holds this aloft? Я якраз розливав Амадію, так? Амадія гэта моя богиня, яна ўнутры нас зараз. Угу. Так, это будзе скарот, які мы можам самі сабе спусціць зараз жа. Я гэтага рабіць, правда, не буду. Паходзім яшчэ. Так. Before you stands a shrine to Amadia. Her Перед вами small знаходиться face carved with ancient як stone. это? Shrine. Гэта... Як же ж ён? Святыня Амадія. Твар выразаны ў старажытным камяні. Глядзі статую. Statue of Amadia seems Эта статуя ancient. Амадії выглядае Moss старажытнай. blooms from cracks all over the stone, and tears of rain stream from her Мох eyes. вылазіць з шчылін па ўсяму камяню, і слёзы дажджу цякуць з яе вачэй. Так, пустое месца азначае цэнтр яе паміж яе абрывамі. Так. Пакласці руку на святыню і спытаць Амадію аб благословленні. You feel a presence awaken within the Вы stone. адчуваеце, як высаджвае ў храме дастала без аплаты ката. Ну, вы адчуваеце прысутнасць, якая абуджаецца ўнутры камяня. Старажытная прысутнасць дасягае вас, пранікае скрозь кожную клетачку вашага цела. A light breeze dances at your heels. You feel yourself becoming Лёгкі lighter брыз and lighter. з'яўляецца пад вашымі нагамі. Вы адчуваеце, як становіцеся лягчэй і лягчэй, пакуль вы у выніку не апынаецеся ў паветры, лётаючы над Then зямлёю. the awareness recedes from you, ebbing back like a tide until you are left completely alone. Alone with your thoughts, alone with the blessing. Бо яна дала вось нам благословленне. А можна яшчэ паспытаць памаліцца Before там? you stands a shrine to Помолиться. remember that the statue of Amadia in the hollow marshes healed you. Whatever powers the gods once had, Але там ззаду ёсць сіла. Ну, в сэнсе сіла, ёсць пакой. Як я яго павінен адчыніць? before you stand this statue of Amadia. Добра. Ну, ідэя ў тым, што, тыпу, дзякуючы палёту мы можам даследаваць гэтую лакацыю, так? Але, у прынцыпе, у мяне Іфан, маючы гэты сет бягучы, мог гэта рабіць яшчэ раней. Без ніякіх праблемаў. Вось так проста рабіць, і ўсё, і нармальна яму. Ага. Вайры чорнага кола тут былі. Цікава. Што у вас тут? Туды нельга пранікнуць. Does anything seem different now? Так. Гэта адчыніла ось гэты праход. Але не гэта. Гэты мае яшчэ сваю штуку нейкую. Цікава, мне цікава. Ха, я могу полетать тут. Now to find out what effect that had. Опаньки. Нешта адкрылася. Блин, я не могу просто так трапіць. Добра. Я не ведаю, што я раблю. Я просто разглядаю тут па сутнасці. А, тут... Зразумеў, мне падаецца, можна было просто па парадку вось так зрабіць. Угу. Гэта было не складана, гэта было значна прасцей, я прыдумаў сабе ускладненне, якога не павінна быць. Так, тут алтар у цэнтры атрымліваецца, і ў прынцыпе можна было бы... Ну давайте ісці, куды нам кажуць. Типу, по парадку. Мне падаецца, я просто могу там наверх заскочыць адразу. Прям адразу. Без напругі. Давайте просто скрозь портал.
Няма неабходнасці цягаць усіх з сабою. I can't make heads nor tails of this. Вось тут файнам спатрэбіцца, тут надпіс на старажытнай мове. Так. О, дарэчы, у нас здольнасць, якая адразу вывучылася. Так, это за двоечку. Таму я перанесу гэта вось сюды. Ну давай, Фейн, почитай. Amadia truly is the mother of all magic. Амадія сапраўды маці ўсёй магіі, ахоўніца ўсяго таго, што выкарыстоўвае крыніцу. Добра, як скажаш. Я думаю, там нешта карыснае будзе. Ну-ка. Каменчик. Што ты за каменчик такі? Асобна ён схаваў. Бывае такое, беруць, просто хаваюць нешта. Так, это малахит, это не тое, дзе там? Толькі што сабраны, калі ласка. Толькі ифану. Самы свежы. З дзіўнымі адзнакамі выразаны на ім. Хутчэй за ўсё прадасца за высокую цану, але магчыма у яго ёсць іншае прызначэнне. Добра, падазіраем. Але ж Амадыя наша суайчынніца, магія існавала да таго, як яна стала баством. Так. Я не думаю, што яна выдумала. Я нават думаю, усе гэтыя прылады, гэта проста старажытная магія і тэхналогія. Вось і ўсё, то бок. Я просто з-за таго, што хутчэй за ўсё. Я быў пэўны момант заняпаду ўсяго. Ну, то бок, усё просто пакрыху ў сусвеце. Яны ж даўно існавалі, так? Яны, па сутнасці, проста сабе падпарадкавалі ўсё, што ў гэтым свеце было. Вось і ўсё. More of those damn sentinels. Так. Да давайте просто пролетим, потому что у меня ифан и так лётая. Так. Ну реально, мне подается, я мог бы... О, блин, стан отрымал. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Шок, коляска, пройди. Пролетай. Так. Задача як бы спрощена у мяне, але, конечно, забіць сябе ўсё яшчэ можна. Да блин. Ой, Ифан, что ты робишь? Что ты робишь? Ён просто, типу, я не буду нічога рабіць, я вось палячу як придурок. Так. Все, гэту штуку мы зрабілі. Ну так, можна было з самага пачатку сюды скокнуць, але гэта дало дадатковы досвед. Опанькі, рыцар Амадыі. Ну-ка, Фейн, хоць сюды, паразмаўляй. Твоя. Серлора вось за нами бегаем. Я спецыяльна іду наперад Ифаном, потому что Ифан, па сутнасці, не патрабуе нічога, ён, ну, за ім не цягаецца ніякі з Серлора. Я магу спакойна Фейна пакінуць дзе-небудзь і пазлы выражаць Ифаном. Святло Амадіі паварушыцца ўнутры цябе. Так, это рыцар Амадіі. Ты не з чорнага кола. Але ты андед. Але і ты андед. Я адчуваю у цябе дабрыню. Адчуванне з'яўляецца ўнутры цябе. Амадыя кажа табе паказаць сваю прысутнасць, даверыцца гэтаму рашэнню. Ён уздыхае і пакладае і як гэта пакладае? Ківае сваёй галавой у павазе. Вы бачыце мяне. Я трымаю гэты дар. Ён належыць Амадіі. Ён павінен быць ваш. Спытаць, як доўга яна была тут. Я прыйшла да рады, каб даведацца, як стаць боством. У мяне не атрымалася, і я была пераследавана злом. І вось што гэта значыць быць богаабуджаным.
Пасля гэтага я падарожнічала па выспе. Так же сама, як і ўсе падшыя рыцары. But my worst fears came true when the Але Black самае Lord жахлівае адбылося тады, калі прыйшло чорнае кола. Я пабегла сюды. went to the altar. Я пераканалася, што храм абаронены, і пайшла да алтара. Я малілася Амады для дапамогі, але She did not answer. I'm not ashamed to say that I hid. яна не There is адказала. untold evil in the world, and it has reached the island. Я не баюся сказаць, што я схавалася. I cannot bear it. У гэтым сусвеце шмат зла, і ён дасягнуў гэтую выспу. Ён шукае бога абуджанага, які будзе баством. Я не магу гэтага вытрымаць. Куды яна зараз пойдзе? Пайду? Няма куды ісці. Яна ляжу тут. Я была богоабуджанай, але за ўсё зло ў сусвеце я не буду святой. I did not search the world for the others of our kind. My place is here. Yours is inside the mountain. Я не шукаю сусвет для іншых такіх, як мы. Маё месца тут. Твоё месца унутры гары. Мы Amadi's алтар altar шукаем. is at the highest point. Алтар Амады на Climb самой the sky and высокой you may кропцы. find it. Shall we replace the lady? Здымайся ў небесы, і, можа, ты яго знойдзеш. Ці ты заменіш леді, альбо ты возьмеш яе да рады. Разгарнуцца і пайсці. Сказаць, што у нас нам патрэбна і залезці яшчэ алтары She знайсці. bows her head in Яна deference пакланяецца and allows і you to у павазе, і дазваляе вам сысці. І то бок я магу зараз ад Амады, типу, пазбавіцца. Ну, типу, я замяняю ў гэты момант Амадыю. Калі так, то окей. Я так і зраблю. Конечно, для драматычнасці можна было бы пакінуць Амадыю, але нахрен яе. Задзяўбала. Яна дакладна... Яна занадта шмат ад мяне хавае. І гэта вельмі відавочна. Можа быць, я, конечно, не адолею гэтага Bird зрабіць. flits in the background as you approach the altar. Laying your hand on the weather-beaten stone, you feel a gentle heat. Вы чуеце птушку на фоне, калі вы падыходзіце да алтару, вы кладзеце руку на weather beaten, пабітае надвор'е камяня, і вы адчуваеце мяккае A цяпло. sense of warmth and peace fills you. Вас напаўняе адчуванне цяпла і спакою. Так. Пакланіцца і The памаліцца. chirping of birds fades into the gentle, warm crackle Гукі of a птушак wood fire. You're знікаюць. standing in an old cabin, the wood stained with age. Sitting in a rocking chair, bathed in moonlight, is Amalia. Вось там сярод усіх персонажаў дастрэнінгу мне не падабаецца Дай Хардман. Ну, там уся гісторыя пра гэта, хаця з іншага боку тут таксама. Карцей проста, што Дай Хардман мне таксама не падабаецца ў дастрэнінгу, але ён у той жа момант не спрабуе быць сур'ёзным персонажам. Тут спрабую, ну, тут якраз такі больш, ну, трошкі сур'ёзней, так? І калі так, калі мы ўжо сур'ёзна, то тады Амадыя не павінна трапіць, атрымаць боскасць. Яна абсалютна, ну, типу, яна дакладна шукае эмоцыі для сябе, а не для кагосьці. Яна жадае быць самай галоўнай. Вось і ўсё. Вы чуваеце, як птушкі знікаюць на фоне, і чуваеце цёплае пастрыкванне кастру. Вы стаіце ў старым доме. Дрэва заплямленае ад часу. Сидячи у крэсла-качалцы, ахутаным святлом месяца, сядзіць Амадзія. She's old now. Яна зараз withered and старая. hunched, grey hair falling over faded eyes. Так, я шэрая She turns to you and dips her head. Божах. Меня так перебивае, то я читаю ангельский, спробую перакладаць у гэты момант, пакуль расказчык расказвае, мне просто мозг ламаецца. Там ніхто не сур'ёзны. Ну так, там у дастранні ўспрымаецца трошки прасцей. Ну, типу, у гэтым сэнсе я не настолькі... Мы навошта шукаем тую эмоцыю? Патрэбна залатаць дзюрку ў прасторы. Ну, літаральна бездань прорываецца ў гэты сусвет, і трэба яго спыніць, інакш сусвет разваліцца просто. Вось, нам патрэбна моц выключна для таго, каб даць
працягнуць жыццё гэтага сусвета. Вось для гэтага я шукаю гэтую моц. Усе астатнія усе ідуць нахрен. Мяне ніхто больш не цікавіць абсалютна. Я не бачу... тут няма групоўкі, якая бы мне падабалася. Вось прям падабалася. З кім я такі, о, вось гэта крутыя чэлы, я бы з імі час бавіў. Не, ёсць вось толькі моя каманда, усе астатнія лухта. Ніякага супержывання абсалютна ніводнай фракцыі ў мяне няма. Паладзіны плюс-мінус. Але з паладзінамі такая хрень, што я не маю нічога супраць паладзінаў, але гульня вырашыла, што я маю штосьці супраць паладзінаў. Таму вось такая штука. Ну, гульня не разумее мой інстынкт, скажем так. Так. Шэрае валоссе падае ей на вочы. Яна паварачваецца да цябе і нахіляе сваю галаву, адправляючы вас на свой шлях з усмешкай, якая суцяшае вашу душу. Пакой знікае, але месяц Амады застаецца, зараз адлюстроўваючыся на алтары. Добра, благословенне Амады і ёсць. She acknowledges your presence, a pair of gloves, beaten and worn. Она дае падарунак нам вось это. Добра. Пальчаткі рыцара Амады. Окей. Перекінез, гідрасафіст, аэратургія. Вельмі файна, якраз такі тое, што мне патрэбна. О, як жа мне гэта патрэбна для Лоіс. Прям у Лоіс прям састарэлая храненькая. Цудоўна. Вітаю, Алексеевич. Танчки. Добра. Ёсць яшчэ одно благословленне. Я магу зараз да гэтай галавы падысці і паспрабаваць её, ну, типу, прайсці за яе. Там ж там пакой ёсць. Я яго не агледзеў. Так учухаць Амадыю рыцаркі не атрымаецца? Не. Просто, што... Я думаў, будуць нейкія опцыі. Просто што я не ўпэўнены, як гэтая сцэна будзе выглядаць, таму што гульня ж ні халер не прадказвае, то бок я не рыхтуюся да чагосьці. Гульня можа сказаць мне такая, я не магу нічога з гэтым зрабіць. Вось, гэта ну, камені, які я знайшоў. Вось ён стаў роўненькаю ў галаву. Пам. Добра, яе пакоі. Друданей, дарэчы. Розныя раслінкі. Стол. Окей. Нейкі абутак на сілу. Давайте-ка дадзім яго чорному прынцу. О, балонік святой вады. Цудоўна. Карацей, не цікава. Невядома, што і як гэта будзе працаваць. Паглядзім. Я буду па сутнасці арыентавацца проста па сітуацыі. Ну, што мне будуць варыянты, якія прапанаваць, але гульня таксама не вельмі пакуль зразумела, што я насамрэч не здрадзіў, ну, што я тыпу на баку чорнага кола, хаця я не на баку ні чорнага кола, ні магістраў зараз. Сёння, мабыць, скончу перакладаць субцітры Crysis. Цудоўна. Так. З алтаром Амады ёсць. Гэта быў 5, засталося 2. Нам усяго нічога засталося. Мы, канешне, яшчэ перад гэтым мы зараз пойдзем разберомся з Саладанам, Салатам. Я не ведаю, там нейкі карацей чэл. Вось, які Саладмен, ну, типу, салатавы чалавек. Не памятаю. Вось, які хацеў смерці Александра, я тыпу яму галаву нясу, я просто не жадаю з ілюзіяй разбірацца, я просто жадаю адразу да яго адправіцца. Пам. Вось яна ўся група. Крабік. Адзін цережнал 7-2, па ім можна зрабіць велосипедатор. Можна?
Просто гэта шмат тэксту. Гэта шмат тэксту і ну даволі шмат працы, таму што трэба ну нармальную тэрміналогію выпрацаваць. Вось, плюс тут шмат каламбураў, якія да халеры перакладаць. Ну тыпу каламбурчыкаў. Каламбурчыкаў у назвах, у персонажах. Ну, як бы не самы просты тэкст, я скажу. Ты, эй, там. Ну і, дарэчы, тэкст сам па сабе, стылі размовы, час ад часу такая прям не проста ангельская мова. Вось, я вельмі спрашчаю месцамі, таму што проста мне лянотна, і я зараз сонны, увогуле, я сёння не выспаўся, ні халера. Вось, і часткова вінны Вікторыя 3, часткова тое, што у мяне мышцы балелі, і трэці яшчэ замёрз. Што дзіўна для маёй хаты, але я замёрз. Ось, там склаліся абставіны. У мяне адчуванне, што тут больш тэксту, чым у Baldur's Gate 3. Я бы не сказаў. Я думаю, што Baldur's Gate 3 больш. У Baldur's Gate 3 ён успрымаецца прасцей, таму што персанажы размаўляюць актыўна паміж сабою, і гэта выглядае як кат-сцэна, таму што вы сядзіце, глядзіце фільмік. Тут тэкст, з-за таго, што я сяджу і перакладаю кожны радок, у нас, я думаю, час гульні расцягнуўся адсоткаў на 40. То бок гульня на 40% больш толькі з-за таго, што я чытаю. Насамрэч, ну, тыпу, я бы тыркаў гэтай ідэалогіі проста значна хутчэй. Ну, я зараз размаўляю, таму што даю сабе перапынак. Вось, але стамляецца галава, ну, тыпу, проста пераклад гэта, ну, на хаду, я не ведаю, гэта складана. Вось, і неважна, не гледзячы на тое, што я ўжо маю нармальны досвед такі, дзякуючы стрымам, але гэта ўсё роўна, ну, непростая хрень. Дайце-ка я вадзічкі вазьму, а то я нешта гэта мяне плюшчыць зусім. Трэба прыйсці ў сябе. Зараз яно яшчэ сабе атрымаю кнопачкі, а то мои кнопачкі зніклі. Шкада, што першай другой частцы Baldur's Gate 3 не зрабілі белусідатар па першай. Шкада, што першай другой частцы Baldur's Gate 3, ну, в сэнсе Baldur's Gate, першая і другая частка, не зрабілі белусідатары. Ёсць ремейк, ремастер. Там я глядзеў, ну, калі што ён робіцца. І утыркваюцца беларускія літары, усе робіцца. Ёсць форумы, на якіх людзі можна пачытаць, як гэта робіцца. Я нават замест Disco Elysium я планаваў якраз такі з Baldur's Gate'амі першымі двума пакалупацца. Я на Torment, боже хто. Planescape Torment думаў беларусят рабіць. Вось. Дробіцца беларусатор Baldur's Gate 3.1. Ёсць просто Baldur's Gate 1. Вось. Это так гучыць. Типу Baldur's Gate 1. Ці робіцца ён? Не робіцца. Але я скажу, што я знаходзіў па гэтаму інфармацыю, гэта тэхнічна магчыма. Гэта не зусім проста, але частка тэкста, дарэчы, як мінімум у Torment, так, Planescape Torment, там проста ў тэкставых файліках. Адзінае, што гэта толькі датычыцца прадметаў, то бок проста ў звычайных тэкставых файліках там прадметы, а дыялогі запакаваны, але ёсць распакоўшчыкі, якія адразу вам даюць тыпу тэкст, ось і ўсё. Калі чакаць, ой, не, чат, вы калі чакаць, бачыце, Disco Elysium яшчэ працы надоўга. Disco Elysium яшчэ гэта, тыпу, калі Disco Elysium будзе скончаны, то я буду шчаслівы, і я на пенсію пайду. Вось. Есть просто Baldur's Gate, і Baldur's Gate 2 Стронабала. Ну так. Гэта калі гаворка пра пераклад. Стрымы былі, я прайшоў на стрымах. Torment полностью от пачатку до конца. Гэта было для мяне першае праходжанне. Ну як? Былі спробы да стрымоў, але гэта была штука ў маім лонглісце, якую я хацеў прайсці. Там бабка, якая, о боже, ну не нагадваю, гэта ведьма, гэта перакласці толькі яе можна ляснуцца. Ну, тыпу, яна складаная. Мы размаўлялі з ёй 1,5 альбо 2 гадзіны. Я не памятаю. І захаванняў не было, то бок я не мог захавацца. Ну, добра, што стрымы тады ўвечары былі. Таму што я мог дазволіць сабе дапазна пасядзець і пакалупацца з дыялогам, ну, тыпу, спрабаваць перадаць яго.
Але яна складаная, божка. Гэта, мне падаецца, самы складаны персонаж на патэнцыйны пераклад, якога я калі-небудзь бачыў. Это жесть просто. Ну, я, вядома, я спрабаваў на хаду перакладаць, але просто нават чытаць яе, гэта напісаны тэкст, які працуе толькі на ангельскай. Абсалютна. Яна ламала... Горш за труп? Труп? Пра які труп? Гаворка. А, не, труп, вы глядзіце, труп просто здаравенны у Disco Elysium. Ён просто доўгі. Ён просты, як тэкст, ён не складаны. Ён просто доўгі. Ну, типу, там да халеры тэкста і ўсё. Тая ведьма, якая, ну, спойлеры, там не буду абыходзіць зараз. Вось, карацей, там будзе ведьма, і ведьма будзе размаўляць з вами, і будзе размаўляць вельмі дзіўна. Яна будзе размаўляць, ламаючы фразу. Яна будзе казаць слова, напрыклад, ну, я зараз прыкладаў не дам, блин, это просто стыль размовы. Яна кажа пра адно, скажа пра нябёса, а потым потым такая нябёса, саванна і цёмная пустыня. У пустыні зорка зіхаціць. Ці жадаю я пабачыць наступны дзень. У дні разламаюцца там аблокі. Ложыць неба, ложыць там дом на ўскрайку. Вось такая вось размова. А яна расказвае вам сюжэт. Рыфму была, ну, яна не зусім рыфму, так, яна была паўрыфму, яна як белы верш была. Яна была як белы верш, яна казала адну рэч, яна ламала слова ў сярэдзіне і працягвала наступны сказ з канчатка папярэдняга слова, расказвала новую рэч, і гэта ўсё сюжэтна, і гэта 1,5 гадзіны. 1,5 гадзіны дыялогу. Добра, я так і не дайшоў за вадзічкай, зараз пайду за вадою. Я вернулся. Так. Эмпирио the Stalwart у нас крабик. Ты там. Вітаю, добрый подорожник. Могу я заахвоціць цябе адказаць на пытанне? Зато якія лекцыі па будаўніцтве сусветы былі на Planescape Torment. Так, ну, Planescape, сеттинг мне вельмі падабаецца. Гэта вельмі падабаючыся мне сеттинг, у якім я правёў, можа быть, толькі 2-3 сесіі ад сілы. Ён складаны, мне падаецца, для гульцоў, таму што не халеры складана патлумачыць чалавеку, што ты якім дзіўным сусвеце ты знаходзішся, якія ў яго правілы. Але сам па сабе Planescape як сеттинг вельмі крутая штука. І шкада, што мы далёка не ўсё наведалі ў Planescape Torment, ну і ввогуле, типу, там волдбілдинг такі прям люцейшы просто. Ось. Кайфовая штука. Сказаць крабу, што гэта не вельмі бяспечнае месца, каб тусіць. Ніводнае месца небяспечнае, пакуль яна жывая. Ні гэтая распадаючыся храм, ні ўзбярэжжа. Разумееш, я на вельмі важнай місіі. Я шукаю чараўніцу чараўніцу крыніцы, так будзе гучаць. Самую горшую, самую жудасную, самую найжудаснейшую. Яе імя. Ён пачынае актыўна клацаць сваімі кляшнямі. Септа the Ineffable. Ну, карацей, Септа. Пачакайце-ка, Септа ж гэта не тая, якая была у гэтым у горадзе, не? А, не, мы нікога не сустракалі.
Ми пам'ятаємо такого краба в монстрі у Форті Джой. Чому він шукає таку жудасну істоту? Чому? Я повинен забити її одним ударом з своєї клешні. Я отношуся до старожитного і шляхетного ордену, мета якого... накіравана на те, каб знішчаць тих, хто збирається знішчаць. Септа чараўніца і я паляўнічы на крыніцу. Угу. Септа крабік таксама. Ну, мне ўспамін кажа, што так, але я не памятаю гэтага. Давайте, мы у Форті Джої бачили. О, не. Ти розмовляв з ёй? Я не памятаю яе. Ну, типу, абсолютно не памятаю. Гэта давно было. Это літаральна, типу, 120-130 гадзін гульні назад было. Я не памятаю, конечно. Ты размаўляў з ёй, сустрэўся з тымі жудасцямі, якія толькі можна пабачыць. Ну, не, я вельмі вольна перакладаю зараз. Мне шкада сказаць табе, але ты хутка памрэш. Зараз, калі яна адчула той пах, не так доўга засталося, пакуль Септа не знойдзе цябе і разрэжа цябе як мінаў. Это рыбка такая, по-моему. Мне табе шкада. Добра. Добра. Імперіо пакідае будынак. Файненько, файненько. О, до речі, яшчэ одна стрелочка. Reading of the wonders of Zolstissa, it's clear where her people get their feelings of supremacy from. Карацей, стрелка показывае сюды. А, гэта ўваход у пячору, до речі. Ну, давайте зойдем. Была там нейкая крабовая палочка? Я уже не памятаю. Там абсолютно. Калі гульня разлічвала, што я вельмі добра запомню таго крабіка, то... Ну, бачите, тут занадта шмат персонажаў. Асабліва такіх дадатковых, якія невядома, калі ён стрэліць абсалютна. Бясконцая колькасць сімвалаў пакрывае паверхню таблічкі, ствараючы пазл з некалькіх моў. Вы знаходзіце адзін знішчаны надпіс. Чэмпіён павінен прапанаваць палаючы камень у пашу цмока. Па-моему, я нават гэта бачыў. Сфокусавацца на магіі, каб зразумець яго эсэнцыю. Полымя, ўсё полымя. По-моему, нешта такое было. Я ўжо нават... Мне нават было рашэнне гэтага пазла. Ой, блин, зараз... Мне просто руну полымя можно дать ему. Давайте. Я зараз прям... Угу. Так. Пробуем зараз. Маленькую ось. Оп. Ось. Штосьці у цемры хапаецца вам за долоні. Опаньки. Мы вытягиваем кавалок брони. Ash clouds the room, hot as you stand high on a black cliff housing Zolstissa's temple. Other lizards scream, declaring you a blasphemer. О, гэта сама. Мы стаім на... Тут спаміны ідуць.
Так. Вось я дастаю частку брані. Калі вы выцягваеце частку брані, адчуванне здрады пранізвае вас. Попел запаўняе пакой, такі гарачы, як накавальня. Ну, як as a forge. Forge — гэта кузніца. Так же гарачая, як у кузніцы. Так. Вы стаіце высока на уцёсе над храмом, на якім знаходзіцца храм Зорл-Стісы. Іншыя яшчары крычаць, абвяшчаючы вас здраднікам. Бласфемер — гэта той, хто парушае рэлігію. Божухна. Слова. Ну ладно, неважно. Я цябе бачу. І внутры цябе ёсць сіла, якую я шукаў. Працягваюць слухаць. Ты павінен знайсці храм, дзе калісьці адданы прыслужнік паглынацеля быў пакінуты. Я атрымаю сілу там, каб зноў размаўляць. Бачанне зноў знікае. Ну, не віжн. Прадбачанне зноў знікае. Зноў пячора вяртаецца, і з гэтым халодная аўра атрымлівае кшталт позаду за вами. Добра. Атрымалі. Вось оно, Devourer Eminence. Вось оно. І дзесьці тут было, то бок, глядзіце, у мяне ёсць гэта... Дзе там Devourer? А дзе штука Devourera? Яна можа апранута на чего, на прынцыпе? Enrach. Destroyer's Close. Ой, не кажите мне, что я продал ее, а? Не может быть, у меня ж броня... Не, яна докладно со мною. Яна не может быть не со мною, потому что у меня заўсёды з'яўляецца гэты... як ён? Дух каля мяне. Блин. Мне... Еретык, так, еретык. Дзесьці, блин, мне не падабаецца вось гэты працэс вось таго, што я зараз раблю. Тыпу, ён дзесьці ёсць. У яго павінен быць просто, блин, прям свая, вось ён сюжэтны і нейкія... Вось, Devour Steps. Вось мне спатрэбіўся столькі часу, каб сярод гэтага ўсяго знайсці. Броня на 12 ўзровень я знайшоў. Вось на 15 зараз. І яна ўжо састарэлая. І я бы не апранаў яе. То бок яна зараз... Яна не актуальная зноў. Давайте-ка зараз Devourer Set. Просто я сабе прям праспадзірую, таму што ўжо... Я альбо прапусціў, альбо не. Пальчатки 10 ёсць. Devour's Claws. Я, может быть, уже выкинул их. Я мог спокойно. Ну, типу, я их не бачу. Ну так, то бок я мог продать 10. И все, это можно просто выкидывать, гэты сет не собрать уже. Потому что я збіраў гэтыя пальчатки, але я забыў про іх і хутчэй за ўсё продал. Альбо яны на Леді Помсті ляжаць. Вось, дарэчы, можам збегаць на Леді Помсту, каб праверыць. Адно з двух. То бок я хутчэй за ўсё просто прадзяваў, таму што гэта, ну, тыпу, жэсць. Мне патрэбна дзённік весці, каб памятаць такія рэчы. Ну, тыпу, свой дзённік паралельны да гульні, таму што кабзда просто. По 20 гадзін я павінен гэта памятаць. Это не шчыра. Это прям не шчыра просто. Калі гэта важна, яно павінна быць азначана, што яно важна. Просто выратуйте мой час, калі ласка. Шчыт, які нам не патрэбны, і фану ідзе. І ўсё. Я спадзяюся, адна надзея, што на Леді Помсті. Так, Леді Вейджонс. Дзе? Я ні разу не карыстаўся куфарам, які адпраўляюцца сюды. Ну, в сэнсе, я яго адпраўляў, але ніколі не глядзеў яго. Я не ведаю, дзе ён. Зараз яго пашукаем яшчэ. Калі яго тут няма, то я просто бяру яго і продаю, просто там, што нахер ён ідзе.
Хотя можна і не продаваць, то просто пакінуць яго, няхай ляжыць бессэнсоўна. Так, яно будзе ўнізе, так. Нешта мне падказвае, што будзе ўнізе. Альбо я... Не. Это storage chest, это не ён? Не, падаецца не ён. Я не ведаю, дзе. Я просто нават не ведаю, дзе знаходзіцца штука гэта. Тут ведаеце, тут каб просто вось гэты фікс для гэтага быў, табе патрэбна мець гандляра, які мае ўсе прадметы, якія вы прадалі. Типу, таму што... Вось там трэба сярэднія і не самыя паспяховыя гульні, каб распрацоўшчыкі маглі назапашваць досвед і выдаць потым шэдэўр. Не, ну тыпу, як бы гэта у гэтай гульні яна і так здаравенная. Ну тыпу, у мяне просто што гэта ж ну далёка не першая іх гульня. Вось, і просто мне шкада свайго часу. Там залаты прадмет там быў, які з усіх маіх прадметаў гэта было. Там пальчаткі былі. Я скажу, я ведаю, што гэта пальчаткі. Я не бачу пальчатак зараз. Ну, і няма сартыроўкі, тыпу, знайсці пальчаткі. У мяне няма больш пальчатак. Я яго прадаў. Альбо ён тут на Lady Vengeance, але дзе на Lady Vengeance знаходзіцца куфар, я яго зараз знайсці не магу. Я зараз шукаю, дзе ён знаходзіцца. У людзей такое жа пытанне. Яно прям каля ўвахода павінна быць. То бок я на адзін з іх нават два. Я адзін з іх не пропусціў. Так, зараз я. Напісана, што куфраў 2. Просто адзін я ўжо праверыў. Ён напісаны storage chest, і ён пусты. Я ўпэўнены, што я сюды рэчы адпраўляў. Вось ён пусты. Гэта значыць, што я прадаў. Ну, тыпу, я прадаў проста і ўсё. І мінус мой сет, які збіраецца ўсю гульню. Вось Лараны патрэнілі шмат, што Baldur's Gate 3 больш зручна зроблена. Яны дадалі нарэшце пошук. Таму што, калі я гуляў Baldur's Gate 3, пошука па інвентару не было. Там месцамі такая ж праблема ёсць, як і зараз у мяне. Вось. Адзінае, што там лепей адзначаюцца прадметы сюжэтныя. Ты не можаш іх просто так прадаць. Вось. Першыя яшчэ з першага акта. Так, і вось яны мінус. Таму што хутчэй за ўсё я палічыў іх, што яны частка сета, які... Там ёсць яшчэ адзін, так это не сюжэт. Не, ён жа квеставы прадмет. Ёсць прадметы, якія рандомныя. Тут ёсць літаральна вельмі вялікае раздзяленне. Гэта DLC сет. Не, ўсё роўна я думаю, што гэта лухта нейкая, што я яго прадаў. Тыпу, я проста не заўважыў, мог выпадкова на яго shift націснуць і клікнуць. Ну, тыпу, вось ўсё. Проста за неуважлівасці банальнай. Тыпу, калі б я ведаў, што гэта такое, і мне не было жадання яго прадаваць. Я яго хацеў пратрымаць. Я дакладна ведаю, што я сабраў яго. Вось, але зараз гэта ўсе намаганні ў сраку проста пайшлі. Усё па асобным торбачкам. Альбо вось сядзець па торбачках, усё распіхваць, мець сістэму нейкую ствараць. Але шчыра, я думаю, што гэта і так раздражняе ўсіх, то, што я сяджу тут па гадзіне, па паўтары, просто інвентар перакладваю. А сядзець яшчэ і гэтым займацца наверх. Все сатрэчы ў торбу пхаю. Ну вось, тыпу, торбы патрэбна карыстаць тады. Ось, просто потым мне знайдзі ў торбе штосьці ў мяне дзесьці там было, і я як з клумачкамі, карацей, сяджу і перабіраю. Я не ведаю, мяне настолькі гэта раздражняе, я гэтым арганізацыяй гэтай займацца не жадаю. Ось, для гэтага ёсць просто літаральна вось тое, што адзначана залатым, вось гэта. Тут павінен быць яшчэ адзін тады тып сеты. Таму што вось гэта не сет. Вось гэта не з'яўляецца сетам. Гэта просто прадмет. Іменны прадмет. Просто такіх прадметаў, бачыце, у мяне цэлы інвентар такіх.
І далёка не ўсе яны патрэбны. Вось гэтая палачка у мяне 6-го ўзроўня я сабой нашу. Вось такая хрень. Той момант, ведаеце, што абмежаваны інвентар... Той момант, калі абмежаваны інвентар літаральна ты падымаеш 2 прадметы і тебе патрэбна яго кудысьці скласці, становіцца эфектыўным. Таму што ты няма выбару, ты вельмі павінен асцярожна абіраць, што ты бяреш. Ты не абы што цякаеш. Можа яны наперся? Не, яны не на чырвоным прынцы. Тут ёсць Destroyer Gloves. Але яны на 15 ўзровень, яны ніяк не могуць быць на гэта самае. Гэта не тут, гэта не тут, і гэта не тут. Іх няма. Іх няма, яны гон. Всё, проста. І ведаеце яшчэ якая праблема? Я не магу вярнуцца назад. Ніяк. У мяне няма магчымасці вярнуць гэты прадмет, таму што я яго прадаў у папярэднім акце. Вось, у інвентары першага ведьмара ёсць свая прыгажосць. Так, ты заўсёды можаш адным позіркам без скролаў пабачыць, што ў цябе ў інвентары. Ён абмежаваны, ты, калі тебе патрэбны рэчы, ты іх выкладаеш. Ну, літаральна выкладаеш, ты маеш на сабе толькі самае неабходнае. Вось, неабходнасць не тыпу сам матывуеш сабе штосьці арганізацыі нейкай займацца, а калі гульня пад гэта падштурхоўвае, это трошкі прыемней. Трошкі іншы досвед. Ну, карацей, мінус сет, які збіраўся з першага акта. Шкада, яшчэ одно расчараванне ў гульні у меня ёсць. Абсолютно на роўным месцы. Можна праглядзець некраманта. Можна, давай пашлі да некраманта. Ну, той бок мы зараз будзем замест перакладвання той, што губляў, я не губляў на торбачкі, я ў выніку мяне ў спіну ударыла. І будзем, можа быць, мы знойдзем тое, што патрэбна у пэўных персонажаў, якія ў нас засталіся. Але верагоднасць гэтага, канешне. Я лічу, што тут просто павінен быць ну, тыпу, спосаб вярнуць. Я, можа быць, зараз чытамі просто пачну карыстацца. Ну, тыпу, таму што гульня такая, вось, яна патрабуе чытоў нармальна, каб вось такая... Каб было зручна, трэба чытамі карыстацца. Таму што я ведаю, што гэты прадмет я атрымаў. Блін. Я зараз у інтэрнэце яшчэ пашукаю. Companion you need, I can provide. Тут, па сутнасці, ў ідэале мець просто, ведаеце, тыпу... Нехта тэлефануе, боже, не знаю яго нумара. І... з Гданьску схералі. Нічога не ведаю. Так, нельга ніяк атрымаць. Загрузіць толькі папярэдні... Гэта сама, ёсць моды... І яно, хутчэй за ўсё, ачыўкі адбярэ ў мяне, калі я модам скарыстаюся, так? Тут ёсць модка, які гэта вырашае. О, не, лучніка, я бы дакладна, калі я прадаў, я мог проста паглядзець... Я ўпэўнены, як я яго прадаў. Я прадаў яго, таму што я пабачыў прадметы з першага акту, і гэта былі прадметы, якія былі такая лухта ўжо, і там быў не сет, ну там на ім сет прям не было напісана, але былі, тыпу, сет тырана, вось, тыранічная штука. І я мог пераблытаць яго з сетам тырана і прадаць як частку сета тырана, вось і ўсё. І я палічыў, што гэта яно, не заўважыўшы, таму што я з чатам гуляю, блін, я стрымер, вы бачыце, я не так не магу сядзець, і я гуляю па-іншаму, мне прыходзіцца гуляць па-іншаму. І вось такая ласка, такая херня яшчэ адбываецца.
Вось ёсць карацей у воркшопе штука, чит-меню, якое можна. Нейкі мод ужо не памятаю які нават, і правярала ачыўку далі пасля гэтага. Добра, добра. Давайте я зараз просто пойду. Мне просто настолькі гэта кабзда, ну просто ўзялі мне раптоўна гульня просто ношу жывот просто тыркнула. Мне настолькі прям дэматывуючая херня, злуючая. А я не люблю моды ставить. Я яшчэ і моды не люблю ставить. Мне злуе сам факт того, что я зараз у мод иду, потому что и так херня. Заставаться незадоволеным тым, что у мяне прадмет по маіх, мне адчуванне, что мяне падманули просто ў гэты момант. Так, game options. Вось, у меня адчуванне падману, потому что я не адчуваю сябе вінным за тое, что я яго прадаў. Вы бачыце, сет, які збіраецца скрозь усю гульню, ну, камон. Мы альбо замяняем сядзім прадметы, альбо робім так, што гэты прадмет нельга просто прадаць як любы іншы. Хаця бы пацверджанне задавалі, што тыпу, о, гэта квеставы прадмет. Ён быў па квесціку, ты яго збіраў. Потому что есть же рандомно сгенерированные предметы, вось их абсолютно не шкода. Хотя трошки шкода. На Fable проется 100. Это сет на 20 уровень, так. Перед концом квеста поставь, можешь, мод, а покой край ачивки. Ай, у сраку. Я не буду тады, просто продал и продал. Гульня мяне... Я ўсё яшчэ злуюся на гульню за гэтую херню, потому что гэта херня. Ну, гэта херня просто за незручнасці інвентару. Вось, і ўсё. Я не адчуваю, што я ў гэтым вінны абсалютна. Але я не буду ўсё ў сраку, я буду пакутаваць, калі буду пакутаваць. Калі не буду пакутаваць, я, ну, буду што-небудзь прыдумваць. Ну, типу... Ну, в сэнсе, калі наадварот буду пакутаваць так, што гэта стане просто неяк невыносна, прайду абы як. Ну, не так, як мне хацелася. Але раздражняе кабзда. Квест я змагу скончыць. Ну, ачыўкі просто, ну, тыпу, а калі я ачыўкі перастану атрымліваць? Альбо гульня такая, ха-ха, ты чытер. Будзе гэта, калі мне гульня яшчэ і тыркне ў лыч гэтым, я просто, то бок, калі мне ў пэўны момант гульня такая, ха, ты чытер, таму вось такое мне скажа, я просто закрыю яе ў гэты момант. Ну, тыпу, я разлуюся так, што я просто, мы не будзем дапраходзіць гэтую гульню, калі яна яшчэ са мной паздзекуецца за тое, што я вярнуў сабе прадмет, які за яе жа я і згубіў. Я лічу, што гэта віна гульні, не моя. Потому что, видите, есть просто такая, ну, там цікавая концовка. Можно без пачатак квест скончыць. Добра. Просто, зноў жа, гэта квест, гэта хацелось бы сабе атрымаць сет на 20 ўзровень. Я для гэтага згубіў яшчэ дадатковыя там 30, 40, можа 50 хвілін свайго часу на тое, каб вырашыць, як дастаць тыя пальчаткі ў першым акце. То бок, ну, просто гэта, тыпу, столькі намаганняў, і зараз яны ў сраку ўсе паляцелі. Ну, як бы... Ну, я даведаўся толькі зараз, таму што яно вось так зроблена. Вось, просто што... Хатагіцер. Ну так, не, ну так это ты гэта не гульня. Нага яшчуркі. Забяром просто, не буду есть нават. Вось, ну, карацей, такая моя логіка, што... Просто гэта некаторыя ж гульні так робяць. Тыцеры, так. Некаторыя ж гульні так робяць, яны тыпу, га, ты чыцерыш, я не люблю чыцерыць, мне не падабаецца чыцерыць, і мне настолькі мне не падабаецца ставіць моды, я жадаю прайсці гульню так, як яна распрацоўшчыкі хацелі яе прайсці. Вось, але вось зараз я такі, я давяраю распрацоўшчыкам у тым, як яны рабілі сваю гульню. Яны хацелі, каб я вось гэтым займаўся. Вось. Мы можам залагініцца на сейве перад трэцім актам і чекнуць. А сэнс у гэтым? Я не буду перапраходзіць трэці акт па новай. Трэці акт амаль скончаны. Вось, тыпу, вось яна мапа трэцяга акта. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я літаральна атрымаў ужо... Ці там ужо не было, або ты ўжо ў трэцім акце іх страціў.
А, типу, ці былі яны раней? Ну, давай паглядам. А просто што гэта мне зме... А, типу, ці ёсць яно... Я падаецца зразумеў просто. Давай паспрабуем. Так. Ось он, храм Тіра Ценделіуса. Ну, дакладней, што траціў другім. Ну, добра, зараз. Вось. Ну, я думаю, што я просто прадаў. І мне падаецца, я такой... У мяне было нейкі прадмет такі, які ў мяне трошки пстрыкнула ў момант, калі я збіраўся прадаваць. Вось он, Devourer Steps. І няма. Ужо няма. Можна зараз трошки трыангулировать, калі я конкретно яго прыдаваў. Вернемся на 40-ю гадзіну. Заўто ніколі не прадаю. Ну, у мяне такога шмат нешта накапілася, я пачаў прадаваць. Таму што там, ну, за 6, за другі ўзровень, навошта яна мне патрэбна. Ну, вось ніколі не прадаеш, правільная стратэгія. Вось, але мне хацелася грошай атрымаць, таму што я шмат набываў прадметаў, там што мне сказана было. А, яно ўсё на карабель адпраўляецца. Ну, мне грошай былі патрэбны. Вось, рукі тырана ёсць. Іх ужо няма. Мы яшчэ... Гэта пачатак другога акту. Я же рабіў гэты квест. Hollow Marshes. Это літаральна наша высадка. Это конец першага акту. Я не бачу просто прадметы нідзе. Рукі тырана. Я іх увогуле не бачу. Я ж рабіў. А я не бачу іх. Пачаткі тэлепартацыі. Іх няма. Іх проста няма. Я, типу, можа, загрузіўся. Торбы. А што торбы? Я ў торбы ж нічога не складываю ніколі. Я ж не карыстаюся імі амаль. Ось, пусты заплечнік, пусты заплечнік, пусты заплечнік. У мяне яе проста няма. Вось один заплечнік з ключамі. Іх няма. Я пакінуў першы акт без пальчатак. Хаця я памятаю, як гэта рабіў. Просто няма, адсутнічаюць. Просто не, ну, няма іх. Нідзе. Пачакайце-ка, гэта... А, не, пачакайце-ка, гэта яшчэ... Пардон. Гэта занадта рана. А як так, што 40-я гадзіна і гэта... карабель? А? Як так? Што гэта за хрень? А, не-не-не, гэта, ну, гэта канец гэтага самага, першага акту. І на нас нападуць вось зараз. Не, я пакінуў першы акт без яго, просто. Ось і ўсё. У мяне ўвесь гэты час я не прадаў. У мяне чамусьці няма гэтых пяльчатак. Альбо я іх выпадкова прадаў яшчэ ў першым акце. Я магу зараз яшчэ раз адматаць. Просто дзіўна, што я іх прадаў. Это было бы вельмі дзіўна. Там знаёмства з некрамантам, так, это яно. Ну, типу, той момант. Давайте яшчэ раней. Просто як это апошняе, што я рабіў у Форте Джой. Вось у чым. Это я скончываў акт. Вось гэта. Это канец акта. Падаецца, я... Ладно, калі гэта была не выпадковая продажа, то гэта нейкі мой косяк, я, магчыма, загрузіўся і не зрабіў квест.
Яны на мой... Ну, самае верагоднае, што адбылося, гэта... Яны ж павінны быць залатыя, правильно? Яны ж залатыя, я спадзяюся. Як яны ж не могуць быць не залатымі. У мяне ёсць падазрон, што я зрабіў гэта. Так, выпадкова. Вось, можа быць. Просто вось яна, уся мапа адчынена. Вось тут вось яно знаходзіцца. Давайте я зараз. Зараз прыбягу сюды і пагляджу. Яны вось тут вось ляжалі, правильно же? І вось з гэтай кропкі, з гэтага камяня я сюды заскокаў. Блин, там мой персонаж нешта дзесьці захрас. Это месца ўжо агледжанае. Это літаральна ўжо агледжанае месца. Я забраў яго. У мяне яго няма. Я не разумею. Пачаткі тэлепартацыі, вось яны ёсць. Рукі тырана. Гэта тырана, а не Деваурер. Не тут? Пачакай, дзе тады? У гэтым самым. Пад зямлёй падаецца. З куфара праклёна. А можа быць, я гэтага і не рабіў. Я не памятаю гэтага. Тое, што ты зараз апісваеш, я не памятаю. Ну, вось гэта лабірынт. Вежа Бракуса Рекса. Там? Просто там тырана была штука. Давай я зараз пагляджу. Я, можа, я яго не атрымаў просто. Тады у мяне ніякіх пытанняў. Вежа Бракуса Рекса. Так, блин, ёсць нейкі скарот. Не магу дайсці. То есть не магу дайсці. Блин. А ёсць нейкія, тыпу... Ось так, зараз. Зараз мы паглядзім, таму што калі... Гэта момант, калі я Бракуса Рекса скончыў. Ну, тыпу, вежу ўжо. Мне падаецца, я альбо не атрымаў яе, ну, гэтыя пачаткі. Альбо я прадаў іх у першым жа акце. Я іх не магу знайсці нідзе. Клеткамі зомбі. Я не памятаю. Я такога не памятаю. Я думаў, што гэта зараз гаворка пра вось тую штуку, пра вежу. Ну, тыпу, вось каля якой я быў. Гэта вежа таксама. Ну, такая логіка. Блин, у меня зараз няма ж таких зручных штук, правильно? Так, у кого там пачатки телепортации? Это перасовывание займет час. У меня ж пирамидок еще нема, по-моему. Так, нема пирамидок еще. Там у пачатки телепортации еще долго будут. Там, где андеды стать. Андедов я памятаю, андедов памятаю. Куфара з гэтым самым, з благословлением не памятаю. Як им выглядае? Одним збегай. Ну давай. Так, это я уже все обыходил. Просто, ну, калі я не сабраў, тады шчыра. Тады ўсё шчыра, мне няма ніякай ты самай хрэні на гульню. Просто ты сама кажа, што ты упэўнілася, што я забраў не гэтыя пачаткі. Ну, тыпу, я быў упэўнены, што я іх забраў. Што яны ў мяне былі. І мы размаўлялі пра гэтыя пачаткі. Мне не спадабалася, што мне праспойлерылі там штосьці, але ладно, хрэн з ім. Блин, а як можна сюды кляска мяне? А, ён знойдзе там шлях, там ёсць. Вось. Але калі я іх не забраў, то гэта... Ну, я сам відны. Тады ў мяне ніякай прэтэнзіі няма.
Так, вось яно, мы пад зямлёю. Вось яны шкелетики гэтыя былі вось тут. Тут у нас проход, і вось сюди можна вийти. І тут две могилы. І усё. Ёсць проход управо. І тут ёсць колодеж. І усё. І больш няма. Зараз я яшчэ раз читаю. Так. Перший акт, Форт Джой, вежа Бракуса Рекса. 628, 630. 628, 630. Ось там. Ось тут. Знайшов. Ось ж таки пропустив один покойчик. Я, може, не одолів його відкрити. Його немагчыма ўзламаць, я не магу зняць з яго... Благословение ёсць у чырвонага прынца. Карацей, я не благословіў яго і, можа быць, мне падаецца, гэта месца, дзе я загружаўся некалькі разоў. І мне падаецца, што я забіраў яго, але потым нешта адбылося, я загрузіўся і не заўважыў, што я не забраў гэты куфар. Вось такая штука адбылася. Так што, вось, калі ласка, проста ў сраку уляцеў сет, негледзячы на тое, што я яго адкрываў. Ось, але гэта на мне. Гэта ўжо моя, ну, я він у гэтым. Гэта не моя неуважлівасць. Але шчыра я ведаю чаму, таму што я на стриме гуляю. Я не толькі гуляю, я яшчэ з вами размаўляю. Важлівасць трошкі размытая. Не, тады мне шчыра гэта лягчэй, таму што мне няма сэнсу тады злавацца на гульню. Таму што калі бы... Хаця я мог бы прадаць выпадкова, можа быць, гандляру, і я бы вельмі разлаваўся, калі бы так. Ну, таму што гэта выпраўляецца, гэта крывасць інтэрфейса была бы. А тут уже я вінны. Мне падаецца, я таксама атрымаў і просто ўзяў, адкінуў. Ну, тыпу, просто загрузіўся, таму што штосьці не так пайшло, і я просто загрузіўся, і потым гэтае жа дзеянне, якое ўжо зрабіў, я просто забыў зрабіць. Альбо гэта адбылося, можа быць, пад канец стрыма, ну, шмат чаго можа адбыцца, таму што гэта ж, ну, такая штука. Ладно, тады ладно. Тады мне прасцей, ведаючы, што гэта моя памылка, мне за тым жыць значна прасцей. The air is thick with heavy flakes of ash. The altar before you seems to radiate. Ось, хаця я тэоретычна мог бы ўсё роўна скінуць гандляру выпадкова, і вось гэта было б просто косяк інтэрфейсу, таму што больш за ўсё мяне раздражняе калупацца ў інтэрфейсе. Вось, я не ждаю, калі сэнс гульні пра інтэрфейс быў бы не пра гісторыю, то тады ладна. Я такі, ну, інтэрфейс это важная штука, але ўсё роўна. Мільён прадметаў, усё просто абыянка, і ты можаш спакойна прадаць прадмет, які рэальна важны. Типу, я лічу, што рэальна павінны быць типу прадметы, на прадмеце павінна быць лог, што ён квеставы, як у мошках. Ну, типу, у мошках звычайна не можаш ты прадаць квеставы прадмет. Рэдка. Ну, бывае такое, але гэта звычайна такі, ведаеце, типу, абсолютна рэгулярныя прадметы, якія ты дзе заўгодна можна быць. Вось, не вельмі праблемна. Але вось такая штука, што типу яшчэ і ты лочышся за 3 акты, ты збяры за 5 актаў, яны суперважныя, а на выгляд яна абсолютна бессэнсоўная хрень. Ось, хаця, ну, з іншага боку так, я і не прадаў яго, так што, можа быць, я бы яго і не прадаў, калі б ён у мяне быў. Так, паветра напоўнена цяжкімі пялёсткамі попелу. Алтар перад вами выглядае, быццам бы выпраменьвае цяпло, калі вы набліжаецеся. Пакланіцца алтару і памаліцца зору There's a Стиса. blinding flash, and you are surrounded by flame. It licks your skin, enveloping you, but does not burn. Looking up, you see Zor's Асабляючая ўспышка, і вы ахутаны полымем. Ён кранаецца вашай скуры, ахутвае вас, але не паліць. Вы, паглядзеўшы ўверх, убачыце зору Стиса, які сядзіць на полымным, вугальным троне. У асяроддзі слаба зігацячых зорак. Her eyes are mocking and angry.
А, гэта яна. Яе вочы смяючыся і злыя. Але вы можете бачыць, што яе лускі пачынаюць адвальвацца. Weakling! You have wasted my time by coming here. Слабы, ты губляеш мой час, калі з таго, што... Ну, ты губляеш мой тут час. My champion will ascend at the wellspring. Мой чэмпіён падымецца на у калодзеж. Ніхто іншы не можа прайсці выпрабаванне полымем. Сказаць, што мы гатовы прыняць любое выпрабаванне, якое ёсць. Няма ніякага выпрабавання богабуджаны. Ёсць толькі полымя. Мой абраны пераможа. Яшчар б'е... Яна б'е кулаком па яе трону, адпраўляючы ў паветра і вуглі. Адна з зорак над яй загараецца у полымі. Так, полымя вакол вас палыхае, і вы ахутаны інферна. Полымя прабіваецца скрозь вас, апаляе вашу скуру і паліць вашу вопратку. Гэтае бачанне знікае, пакідаючы толькі полымя і сімвал сонца на алтары. Добра. Як скажаш. Гэта было простое выпрабаванне. Нічого такого. А яно збираецца сысці? Давайте-ка... Пам? Легко здымаецца. Теневы прынц. А, 8 тое, што мяне цікавіла. Это вось чел, якога мы зараз ляснем. А, не, пачакайце, гэта іншы чел. Теневы прынц. Гэта з дома цяней, я так разумею. Няхай патранзіць там, пакуль я зараз абшукаюся. А ён, по-моему, вораг чырвонаму прынцу, таму мы яго дакладна ляснем, так. Ён без шансаў. Мне патрэбна размаўляць з гэтым чалавекам. Калі ласка, атрымайся паблізу і назірай, каб за асасінамі, якія могуць з'явіцца з ценю. На Hollywood Animal правяецца 900. Дзякуй вялікі. Так, а зараз пайду за адказам. Чырвоны прынц. Нарэшце мы сустрэліся. Альбо я бы сказаў... Сустрэліся з... Вы нарэшце сустрэліся з маёй прысутнасцю. Як жа часта я стаяў каля вас на выцягнутай руцэ, цень унутры ценяў. Недотыкальная. Амаль як сустрэцца са старым сябрам. His eyes are black holes in a black-skinned sky. He bows with the deference of a noble among nobles, swinging ever so playfully between sincerity and sarcasm. Hey, hello. Hello, on gamer Wow Rocket. Hello. Так, яго вочы гэта чорныя дзюркі у чорным небе. Так. Ён робіць паклон з выкшталцонасцю шляхты. Шляхты сярод шляхты. Знаходзячыся на межы шчырасці і сарказму. Мне падаецца, я павінен пачаць з выбачэння наконт спроб забойства, адбірання вашага жыцця. Думаю, што мы пачалі з не той нагі, так? Не атрымалася спроб, так? Твае лакеі ледзь... За іх я ледзь напружыўся. На маё здзіўленне і на маё задавальненне. Адна рэптылоідная шляхта пачалося. Давайте іх карацей усе. Не, чырвоны прынц... Чырвоны прынц, ён ляснуты, але ён наш ляснуты. Добра, мы яго не кранаем. Але яны ўсе тут ляснуты. Яшчуры трошкі. Табе, можа, складана будзе ў гэта паверыць, але улічваючы розныя абставіны,
Let you play the emperor from your golden throne in Але я вельмі хацеў, каб у вас я вельмі хацеў дазволіць вам жыць. Пагуляцца ў імператара з залатога трона ў вашым залатым горадзе. Alas, certain На жаль, events некаторыя beyond even падзеі my control па-за межамі were майго set in кантролю motion. ўжо Russians пачалі became дзейнічаць. waves, Хвалі back. разыходзяцца. And Мне so патрэбна I arranged дзейнічаць. for you to meet with І an я unfortunate падрыхтаваў для вас self-inflicted нешчаслівае end. саманакіраваны канец. Нешчаслівы саманакіраваны канец. Сказаць, што сукуб, пачакайце-ка. Вось гэта сукуб, спытаць, ці гэта быў ён, хто разгарнуў істоту супраць чырвонага прынца. Я не памятаю гэтага. Які такі сукуб? Гэта тыпу маецца на ўвазе чырвоная прынцэса? Вось гэта. Ну, просто там ні разу не ўзнікла моманту, што яна сукуб. Адзіны сукуб, якога мы ведаем, гэта тая, якая была з намі ў камандзе, але яна не нападала. У які момант гэта было? Хто памятае? Таму што я абсалютна зараз, у меня ёсць радок, пра якога я не ведаю абсалютна. На чырвонага прынца нападаў хтосьці, але зноў жа ніякага сукуба не памятаю. Была недавно нейкая, але я не памятаю, што яна нападала. Ну, не, у нас ёсць сукуб на караблі, яна ёсць, але яна ні разу не напала на чырвонага прынца. Яна нават нічога не зрабіла абсалютна. Я, напэўна, і прасіла галаву гэтага. Яна... Не, яе, дарэчы, чорны ценевы прынц не цікавіць. Яе цікавіць, каб мы здабылі ёй 2 часткі Сворнбрейкера. Гэта штука, якая можа пазбавіць яе ад клятвы ад чорнага кола. Ніякай сувязі з гэтым чэлам я не бачу яе гісторыі. Для мяне зараз гэта... Давайте... Succubus that attacked Red Prince. Асасін, які быў адпраўлены цёмным прынцам, бла-бла-бла. Што гэтага я зараз чытаю. Гэта была зараз 92. Карацей, гэта гісторыя, якую мы не... Што? Карацей, гэта нейкая у Paradise Downs яна ёсць. Не разумею. Зараз это не мае ніякага сэнсу. Чым менш... Ну, альбо шишка мяне падманывае. Карацей, я зараз спойлеры лаўлю, а чырвоны прынц нам пра гэта ніколі не расказваў, а зараз у нас ёсць опцыя дыалога, якую мы не павінны былі ведаць. Карацей, тыя, хто прапусцілі. Так. Я не ведаю. Шишка забіла імпаў, а ты верыш. Карацей, гэта самае. Тое, што як мінімум просто імя яе ведаць бы. Так. Я зараз яшчэ раз. Справа ў тым, што прычына, чаму выгналі... Так, вось, усё. Сукуб. Адзін з... Чырвоны прынц бавіў час у гарэме. На яго адна з яшурак у гэтым гарэме была сукубам. Ён пра гэта не ведаў. Яна была асасінам падасланым вось гэтым чэлам.
І гэты чэл якраз такі і арганізаваў, скажем так, вось гэта забойства. Але сутнасць забойства была не ў забойстве. Сутнасць была ў тым, каб падставіць яго, што ён тыпу выклікаў дэмана для сябе. Вось, таму што калі ахова ўварвалася, яны знайшлі чырвонага прынца разам з дэманам. Вось, сукубам. Вось такая вось справа. Разумееце? І атрымліваецца, што па сутнасці абвінавачванне, чаму выгналі чырвонага прынца, гэта таму, што быў сукуб, які быў падасланым гэтай вось чэлам, але мы з вами абсалютна прапусцілі гэтую гісторыю. Абсалютна. Прям у ноль, ушчэнт. Нічога. Абсалютна ноль. Вось такая вось справа. Так. З самага пачатку чырвоны прынц не такі дурань. Так. Просто мяне зараз раздражняе тое, што я даведваюся ад гэтага з рандомнай фразы і гугла, а не з гульні. Ну, тыпу, можна неяк рабіць гульню так, каб я атрымліваў інфармацыю так, як я яе магу атрымаць. Вось гэтую рэпліку можна было бы проста прыбраць, таму што я не выканаў умовы для таго, каб пра гэта даведацца. Давайте спытаем. А давайте спытаем. Ну, таму што гульня ўжо забылася пра тое, што я гэта не ведаю. Мо гэта далей будзе? Дык справа ў тым, што я пытаю без кантэкста. Пытанне наступнае. Вось ён кажа наконт таго, што ён скончыць чырвонага прынца, так? Так. Вось ён кажа пра тое, што ён сам накіруе чырвонага прынца на яго канец. І потым мая фраза на выбар была. Сукуб. Гэта ты адправіў гэтую істоту супраць чырвонага прынца? Вось такая фраза. Які сукуб, пра што гаворка, абсалютна без кантэкста гэтая хрэнь узнікае. Я не ведаў гэтага. Я шчыра не ведаў. Ну, тыпу, можа быць, я ў пэўны момант ведаў гэта ў адным з праходжанняў, там, даўно, калі я пачынаў. Вось, і таму што я гуляў за чырвонага прынца. Тады я пра гэта ведаў, але я забыўся, і ў гэтым праходжанні дакладна гэтага не даведаўся. Ні разу не было такога. А я чытаў усё. Уважліва. Блін, я зараз прапусціў вось гэту фразу. Яго лібіда легендарная. Як ён мог супраціўляцца? І што лепей было, каб арганізаваць яго падзенне. Але, вядома, я тады не ведаў, што ён быў богаабуджаным мацней за дэмана. Як жа шкада, што мы знаходзімся на такіх розных баках. Усё таму, што хто ты такі, і ўсё таму, што хто яна такая. Это была Садха, хто адправіла ўсё, ну, запусціла хвалю, чырвоны прынц. І ў чым ты яе вінавачыш? Проста мы-то зараз прытрымліваемся кахання чырвонага прынца, ён жадае, ён каханую сваю там бачыў гэтую чырвоную прынцэсу і Садху. І вось, карацей, туды. Ты рабілі не то, трэба было закидывать на ДУС-2, каб рэлеф тузалася вока ўсё больш. Не, ну, тыпу, мне просто шкада, што гульня разваливаецца для мяне. Ну, мне цікава сачыць за гісторыяй, так? Але калі узнікаюць такія моманты, я пачынаю сумневацца, у мяне, ведаеце, падае давер да гісторыі. Таму што у мяне з'яўляецца адчуванне, што мяне падманулі. Ну, што я прапусціў нейкі контент, які я хацеў атрымаць, але не атрымаў. Я хацеў яго атрымаць не таму, што я быў сквапны, а таму, што я рабіў дзеянні, якія я лічу, што яны прывядуць да яго. Але ведаеце, гэта як тыпу дрэнна зроблены тэст, у якім у цябе ёсць 3 варыянты адказа, табе кажуць, які з іх правільны, і табе падаецца, што ўсе 3 правільныя. Вось прыкладна такія ж адчуванні. Ты адчуваеш сябе падманутым проста на роўным месцы. Ты абіраеш неправільны варыянт. Вось такая праблема. Яна прырыўная хваля, якая... Што? Яна прырыўная хваля, якая займе... Ну, тыпу, будзе... ну, take a wing, ну, па сутнасці стане галоўнай, так? Будзе забойцай драконаў, чырвонай, як садзячаяся сонца, якая асветіць кожны кут гэтага сусвета вялікай бясконцай колькасцю полымя.
сказаць, што чырвоны прынц ужо з ёй узлёг, і яна хутка будзе маці драконаў. And I, their proud father. І я іх тата. But don't you see, you Няўжо ты не must бачыш, be emperor той, хто to жадае быць enact імператарам, the downfall of our race? што ты пачынаеш заняпад нашай The расы. simple truth of the matter is that yes, we lizards were Простая dragons. праўда ў тым, што так, мы, яшчары, калісьці былі драконамі, наймацнейшымі істотамі, якія кіравалі ў нябёсах, на зямлі і ў моры. All other races united against us and brought us to the brink of extinction. Але канкрэтна але такая зайздрасць да нашай сілы прывяла іншыя расы, каб аб'яднацца і амаль знішчыць нас No поўнасцю. one knows what happened. Потым ніхто не ведае. Was it Ці гэта wizardry? быў заклён Was it якийсь, Zolstice альбо who took mercy on Зорстіса us? вырашыла як гэта злітасцівіцца над намі. Нават тады Lizards instead. раптоўна мы ўжо не былі And as lizards we цмокамі. flourished Замест until гэтага we яшчарамі. once more. І як яшчары мы квітнелі і пабудавалі ізноў пабудавалі The імперыю. House of Dreams trades in prophecy. Але дом Мар гандлюе прароцтвамі. Яны заўсёды ведалі, што мы зноў можам быць цмокамі. І таму ён цытуе: «У пэўны дзень машын калісьці, божах, так збівае, калі ён яшчэ чытае мне ў вушы, мужчына і жанчына будуць народжаны, і скура іх будзе чырвоная, і плодам іх аб'яднання будуць вялікія чырвоныя драконы». A day that will come to pass. Дзень, які ўжо... Curse your obstinance. Блін, ну карацей, я зразумеў іх канфлікт, як мінімум. Listen to me. I Слухай, am я the і ёсць House дом of ценяў. Shadows. Гэта моя роль. This is my role. I see the great games in motion. Я бачу, як рушыцца, ну, як ідуць гульні. Дазволі ім... Cut them short when they Блін, advance for allow them their flux. Дазволім Even if іх that рух means doing працягвацца, evil. спыняе іх, калі яны набліжаюцца... добра. Дапамагае ім, калі яны накіроўваюцца ў добрым напрамку, і спыняе іх, калі ў злым. Нават калі гэта значыць рабіць зло. Чырвоны прынц маці цмокаў. Ну, літаральна, ён The Renaissance of dragons Ренесанс dispel the end драконаў of our race, plain and simple. абвяшчае канец нашай расы. To Усё that даволі end, проста. I needed you to die, but you proved to be all too worthy an opponent. An opponent I would now Для гэтага мне патрэбна было, каб ты ally. помер, але ты даказаў, што ты добры апанент. Апанент, якога я магу бачыць зараз як хаўрусніка. Ally with me, Red Аб'яднайся са мной, чырвоны прынц. Знайдзі Садха і забі яе. Калі яна народзіць драконаў, усе іншыя расы аб'яднаюцца супраць нас. І ў гэты раз яны знішчаць нас цалкам. Нас літаральна злітасціліся над намі апошні раз. Умовы нашага далейшага існавання было, што мы ніколі не дазволім цмокам зноў They look з'явіцца. each other in the eyes, like two chess players contemplating their next Яны глядзяць адзін на аднаго, як два гульца ў шахі, плануючы свой наступны крок. Зараз мы прям вырашаем, то бок мы вырашаем за чырвонага прынца. Я спадзяваўся, проста мне было бы пофіг глобальна. Я кажу, я глобальна зараз перад сабой мэту паставіў толькі выратаваць сусвет, глобальна выратаваць сусвет, не канкрэтную расу, не нейкія сітуацыю. Моя мэта літаральна спыніць бездань, якая просто паглыне ўсё і нічога не будзе. Астатнія гэта разборкі астатніх, так? І вось тут цікава тое, што я думаў бы, ну, калі б чырвоны прынц сказаў што-небудзь сваё меркаванне, ну, куды ён схіляецца, то я бы абраў тое, што абірае чырвоны прынц. Няхай будзе, як ён жадае. Вось. Але першы, гэта прашептаць прынцу, чырвоному прынцу на вуха, сказаць, што каб ён падыграў, ён можа ведаць, дзе знаходзіцца Садха. Другое, што падаецца, ён мае рацыю, Садха занадта небяспечная, каб дазволіць ёй жыць. Трэцяе, сказаць, што яму сам надышоў час яму ўвогуле наконец-то яго забіць.
Вось, Фейну можа быць цікава паглядзець на смокаў. Ну, тыпу, Фейна у гэтай сітуацыі якраз такі яго бок, гэта бок істоты, якая існуе так же сама доўга, як і богі, і яму шчыра пофіг. Ну, разборкі, гэта іх праблема, не фейнаўская. Таму я думаю, што мы гэтага і будзем... Я бы хацеў гэтага пратрымацца, таму што гэта не наша праблема. Вось, яна ніяк не звязана з нашай галоўнай праблемай, я просто развязываю яе па жаданню чырвонага прынца. Будь як будзе. Давайте, няхай падыграем. Давай падыграем, няхай што там чырвоны прынц скажа. Actually, I think I'll call his bluff. Насамрэч, мне падаецца, ён блефуе. А зараз я чырвоны прынц. Твая роля ў гэтай гісторыі скончылася. І я адзіны яе пратаганіст. Садха можа быць сапраўды небяспечная. Дзякуй вялікі, што чырвоны прынц вырашае за мяне зараз, таму што, па сутнасці, я хацеў, каб ён сам вырашыў. Антаганістачка, вітаю. Так. Садха, магчыма, і небяспечная, але я магу вырашыць, што яна павінна памерці. А магу і не вырашыць. Але гэта будзе маё рашэнне. У цябе скончыліся варыянты, майстар ценя. Скажы мне, дзе яна? Чырвоны і чорны. Чорны прынц... Не, пардон, ён не чорны, ён прынц ценяў. Прынц ценяў стаіць, яму паставілі шах і мат, і ён іх пра гэта ведае. У мяне сапраўды няма выбару, так? Ну, добра. Мне прыйдзецца пакласці лёс усіх яшчараў у твае рукі. Але будзь асцярожныя. Садха вельмі небяспечная. Не толькі яна будзе маці цмокаў. Я баюся, што яна яшчэ і стала хаўруснікам нашага старога ворага. Іх. Ён паказвае напалага чорнага, чэло з чорнага кола. Калі я не памыляюся, сэрца Садхі стало чорным, было зменена чорным... было зменена колам. Ты зможаш знайсці, выкарыстоўваючы іх пашуковую магію. На гэтай выспе ёсць штука, вядомая як Селоумен. Ён майстар люстэрак. Mirrors like his will read your mind and show you what you desire, if you manage to elude or eliminate him. А люстэркі, якіх ты можаш прачытаць, які могуць прачытаць твой розум, паказаць тое, што ты жадаеш. У нас такіх 4 штукі нават ёсць. Але гэта толькі ў тым выпадку, калі вам атрымаецца пазбегнуць альбо знішчыць яго. A word of warning, though. He is like a shred of nightmare ripped from the dream realm. Але невялікае папярэджванне. Ён як кавалак кашмару вырваны з рэальнасці мараў і адпраўлены ў рэальнасць. Не недаацэньвайце гэтую істоту. Будзьце асцярожныя. І станьце ратавальнікам усіх яшчараў, чырвоны прынц. Станьце сапраўдным імператарам вашых людзей. Я буду імператарам, так. Яшчараў альбо драконаў. Гэта я яшчэ пагляджу. Добра. То бок, чырвоны прынц неяк мае сваё меркаванне. Дзякую яму вялікі за гэта. Што я бы рэальна пайшоў проста бы з тым, што ён бы прапанаваў. Так. Опаньки. Это двуручный меч. Отправляется на продаж. Это кинжал одразу на продаж. Гардиан у нас уже есть. На продаж. Окей. Ось так позбирай предмет. Ну и добро. У нас засталося літаральна адзін храм толькі. І ён самы вялікі, падаецца, гэта храм дворфаў дзюны. Будзе, і ўсё, больш нічога не стаецца. Я ўжо нічога няма.
Такое месца, а? What's this? I found something. Во. Знайшли. Зауважили. Я таки у сенсі нічого не зауважив. Як відав. Добре? Я ж там ни с кем сегодня не побились. Еще побьемся. Мне подается целый храм Дюны будет там. Але перед тым як мы пойдзем туды, у нас я жадаю вось гэтую частку яшчэ. Гэта Сэллоумен будзе. Вось тут вось будзе. Хутчэй за ўсё Сэллоумен, які здаецца. Я туды адпраўлюся. О, пачакайце-ка. Гэта мы тут праходзілі, так. Я просто зараз спрабую трапіць да Сэллоумена і... Ну... Карацей, моя ідэя. Я забіў Александра, таму што мне просто не падабаецца Александр. І лічу яго вар'ятам. Не важна, што ён там кажа. Я яму не давяраю ні халеры. І ён збіраўся быць богаабуджаным. То бок ён патэнцыйна мог стаць богам, я лепей яго спыню. Вось. Дайце-ка момант, мне там пішчыць. Зараз. У мяне просто пралка скончыла працаваць, і яна пішчыць, пакуль не задзяўбецца, яна даволі голасная. Так. Па-па-пам. Праклятае полымя. Добра. Як звычайна Іфа на першага адпраўляем, няхай ён разбіраецца з гэтым. Так. Сутнасць такая. Дзесьці тут знаходзіцца Сэллоумен. Сэллоумен гэта чэл, які па сутнасці хацеў, каб ён адпраўлены чорным колам, а гэта яшчэ большыя варыяты, чым Александра, якога я забіў. Вось, яны хацелі пазбавіцца ад Александра. Зараз я шукаю Сэллоумена, каб пазбавіцца ад яго. Вось яна мая мэта тут. Адпраўляемся за ім, і калі пазбавімся ад яго, будзе ўвогуле цудоўна. І пакуль любыя сустрэчы з чорным колам я спрабую без бойкі праходзіць, калі толькі мне гэта не закарціць усім. Вось, але яны мае ворагі, я пра гэта ведаю. Так. Яшчэ адзін старажытны артефакт. Добра, можна астатніх тэлепартаваць сюды. Я не ведаю, што гэта частка нейкага квеста. Опанькі. Это што я бачу? Вось. Это якраз такі месца, якое мяне накіравала сюды. Старажытны храм Зорл-Стиса вісіць над абрывам. Фрагмент успамінаў. Паслядоўнікі фальшывай багіні здрадзілі вам тут. Вы возносілі малітвы паглынальніку. Ён бы прывёў іх да вялікасці. Палаючы боль. Камень ударае вам плячо. Востры крэк гэтага гука разлому і... Яшчэ адзін кавалак адваліваецца да чэрапа. Ваш сусвет. Another glances of your skull. Ну, карацей, удар у чэрап. І вы адчуваеце, як ваш сусвет ператвараецца ў чырвонае. Фанатычная душа, пераследаная паслядоўнікамі Зорл-Стисы. Ён пабег назад да... Гэта самае...
Outlaw Empress, скинутые принцессы. Ну, можно сказать, блин, добро, нелегальные принцессы. Вось, со словами паглынальніка на яго вуснах. Так. Перакананне інтэлектам. Мы ведаем, якую гульню мы ўжо гуляем. Паспрабаваць супраціўляцца бачанню. Clouds of ash batter you, and flames lap at your feet, but you stand strong. Воблакі It's попелу all a trick of the mind. лётаюць вакол вас, і полымя дакранаецца да вашых ног, але вы стаіце спакойна. Это ўсё падман. Які сэнс супраціўляцца праўдзе, калі я кажу, бясконцаць адказвае? Спадчына паглынальніка — гэта наш лёс. Адгарніся, я перастань глядзець, і я знішчу цябе ў попелу. А зараз ідзі ў самы вялікі горад смяротных. Рэшта брані, 2 апошніх кавалка знаходзяцца там. Адзін хаваецца ў анклаве яшчараў, іншы захаваная чалавекам па імені Кэм. Не расчаруй мяне. Vision fades, but your sense of Прадбачанне unease знікае, disappears. але вы Something адчуваеце watches you, неспакой. cold as death. Штосьці назірае за вами холодная як смерць. Я думаю, што мы можам працягнуць квест. Хоць і поўнасцю не збяром броню, я магу скарыстацца потым гэтым самым чтом, каб можа быць, я змагу згенераваць сабе просто гэты прадмет. Можа быць. Раз уж мы так прадзяўбаліся, калі ўзялі, не ўзялі яго ў выніку, то шкада трохі, конечно. Ну, правда, я відна ў гэтым. Пам-пара-пам. И фан идеально для разведки просто. Прям не проблема. Что ожидаю, то избираю. Добро. Не, уже это все. Не, тут еще некий храм, нечто подобное. Тут нечто есть. Я могу отсюда скокнуть? Ой, она вот туды далеко? Я... Серьезно, я туды могу? Не, там нечто перешкоджає нашему шляху. Во, вы поглядите, какая пригожусь. Далеко як полетим зараз. Жуи. А вот в кінці просто телепортація відбулася. Орфійський шкелет. Ельфійський шкелет. Що тут відбувалося? Нейкий лагер. Пригоже перо. Добро. Есть мне подозрон, что можно нечто выкопать. То есть мне подказывая. Як же так атрымалася? Опаньки. Проход. Нечакано. Реально нечакано. Захование. Что ты? Закинутый тоннель. Добра, як скажете. Зараз я, ведаеце, у меня есть подозрение, что это как раз таки есть храм Дюны. Просто мы зараз скипнули весь храм. The doors loom above you, one step closer to the council, one step closer to divinity. Двери нависают над вами. Яшчэ один крок ближей до Рады, один крок ближей до святости, до Divinity. А чакайце-ка, чаму ў мяне ўсе адчапіліся ад мяне? The others must surely be thinking the same. Астатнія хутчэй за ўсё думаюць аб тым жа самым. You can ultimately ascend. Ведь у канцы толькі адзін з вас можа ўзнясціся. Самы момант на шчырае абмеркаванне, магчыма. Так, пачакайце-ка. Я скіпнуў, але не тое, што я думаў, я скіпнуў.
Looks like we're at the end of the line. Здаецца, мы ўжо каля фініша. Look, Слухай, divinity is an immense боскасць — гэта вельмі responsibility. вялікая адказнасць. All that power. Уся гэтая сіла, яна змяняе. I saw what it did to Lucian. Я бачыў, што яна зрабіла Soldier like Люцыанам, me. салдатам, I won't let такі як that я. happen to anyone else. For their sake. And the sake of Я не River. дазволю іншым, каб з іншымі, з кімсьці іншым гэта здарылася. Гэта для іх жа спакою і для Ревелона. I must Я ascend. павінен узнесціся. Так. Перакананне інтэлектам. Просто перакананне інтэлектам. Сказаць, што ён ведае, што ён не можа узнесціся. Яго дзеянні... Ён ведае, якія дзеянні ён зрабіў, і ён не падыходзіць, каб быць наступным з гэтым. He Атрымалася. nods once, decisively. Ён ківае згодна. I'll support you. Я падтрымаю цябе. Let's Ідзем. go. Так. So, Ну, падаецца, вось і надышоў час. can't see two ways about it. I need to be myself again. Finally. I can't risk getting shut out by this demon. Я не бачу іншых варыянтаў. Мне патрэбна быць зноў сабою. Нарэшце, я не магу рызыкаваць, каб мяне знішчыў гэты It дэман. wants to keep me quiet. Ён жадае, каб я to rule in зацихла, place of me. каб кіраваць замест мяне. I need to make sure I'm strong enough that it can Мне never патрэбна seize пераканаць, control што again. такое I won't моцнае, let што it ён не make me можа silent зноў in my пераходзіць own кантроль. skin. Я не дазволю яму зацішыць мяне ў маёй жа I скуры. need to ascend. Мне патрэбна ўзнесціся. Зноў жа інтэлектам перакананне. Сказаць, што яна ведае, што яна нельга давяраць такую сілу. Демон можа змяніць яе. Гэта проста небяспечна. Let's do this. Добра? Оп. Well. Ну. Is, as they say, it. Ну і, як кажуць яны, вось і ўсё. Divinity. Я не вельмі ўдала Surreal, пераклаў. is it not? So much more Боскасць. insubstantial, Нереальна, almost, than так? desiring an empire, Значна большая, чым vengeance, проста fame. амаль не кранальная, чым жаданне мець імперыю, альбо помсту, альбо славу. That said, I'll not deny I very much aspire to the surreal. No greater emperor than the one that sits Я on the throne павінны, of gods. не магу адмаўляцца, я вельмі жадаю, я вельмі цягнуся да нерэальнага. Ніводны вялікі імператар няма вышэй імператара за таго, які сядзіць на троне багоў. А вось ім паскладаней будзе. Так, давайте захавацца. Таму што яго можа не атрымацца праз інтэлект. He Атрымалася. sighs deeply. Мы пераканалі яго праз тое, што самае лепшае, што няма нічога больш слаўнага, чым быць на нашым баку, калі мы ўзнясемся. Ён глыбока ўздыхае. Oh, you'll probably think this highly Магчыма, unwise to вырашыць, me, што гэта незвычайна but для I'm мяне, inclined to agree. але я збіраюся This пагадзіцца. journey of ours, this Наша strange, падарожня — гэта дзіўнае violent і pilgrimage, жорсткае падарожжа. changed some Яно preconceptions. змяніла нейкія мае It's погляды. not so much that my desires have changed. Не тое, каб змяніліся мае They've жаданні, multiplied. але яны пабольшыліся. Like a diamond kept hidden in a secret pocket. Яны былі not як me to дыямент, які быў схаваны ў сакрэтнай кішэні, каб ніхто іх не бачыў. А потым, калі дыямент паказалі са свету, паказалі, прадставілі перад святлом, і ў гэтым святле так шмат колераў, і я нават не ведаў, што іх там так шмат. Я вярнуўся, нарэшце рэльеф кагосьці пераканаў. Я гэта казаў з чырвоны прынц. Я ж мацаваў перакананне апошнюю палову гульні. Садха, абяцанне ад смокаў. I value them more highly now even than divinity. Я зараз для мяне нават важней, чым узнесенне. Final prize is yours. Апошні прыз ён твой. I'm content to follow a more unexpected Я path. збіраюся пераследаваць больш нечаканы шлях. Так, глядзіце. Я пачуў, як я атрымаў ачыўку, але я не пабачыў. Для мяне дзіўна, што мы зараз, дзе мы нахрен зараз? Я проста нейкую яму выкапаў. Я зараз ачыню, але, гэта не тое, што я чакаў.
Это сакрэтны ўваход у акадэмію. То бок я ўвесь гэты час мог не выконваць выпрабаванні багоў. Верыце што? І мы зараз выходзім адсюль. Я думаў, што я у храм Дзюны заходжу. Ну, я просто знайшоў ямку, і я выкапаў ямку, і вызначылася, што яна вядзе кудысьці. Я такі, вау, круто, я зараз храм Дзюны скіпнуў. Можа быць. Як вызначылася, не, я скіпнуў увогуле ўвесь гэты акт зараз. То бок тэарэтычна можна было забіць на ўсё і просто прыйсці сюды адразу. Абсалютна, просто вось, тыпу, увесь акт скіпаецца сюды праз вось гэтую дзюрку ў зямлі. Так, камера. Купить ламацца. У сэнсе нельга забрацца. Вось гэтым скарыстайся, калі ласка. Не можа забрацца. Ямкі карысныя. Так, я просто прыйшоў, тыпу, о, якое цікавае месца. І вось там яно, калі ласачка. Так, это на продаж. Это на продаж. Ну добра тады, ідзем да Дзюны. Я прайду праз галоўны праход, таму што мне ўсё яшчэ гэтага самага чэла знайсці. Так. Дарэчы, чаму ён... А боже, на пірамідкі мне ўсе скінулі, таму што я размаўляў са сваімі персонажамі. Так, ты адпраўляешься Ифану. Ты отправляешься Лоис. Это Червоному принцу. Так, оп. А чаму мне няма квеста на гэтага салатнага чалавека? Дзе ён там? Дарэчы, зараз прыкрыць Овервульф, а то ламае інтэрфейс. The Sallow Man's pallid. А дзе? А куды мне тады? Я думаў, просто я тут дзесьці яго пабачу. Так, добра. Дзе? Ой, Салоумен. Александр мёртвый. Не забыть взять его голову. Ну, я ж с головой бегаю, правильно? Я ж специально не ел. Вось, адрезная голова Александра. Так, где он? На мапе. А, вось он на мапе. Блин, ні халера ён не адзначаны, не заўважна. Так, я знайшоў гэту зараз кропку, мы туды сходзім. Яго ледзь заўважыш там. Нават не аблізаў. Так, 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 усё поўнасцю як было. Як узяў, так і засталося. Я просто тут не заўважна, каб зданне, якая мелкая штука. Вось яна пячора. Мне падаецца, я бачыў гэту пячору. О, не-не-не, так стаіць там тролль. Угу, я зразумеў, чаму я не заўважыў яго. Ён тут ледзь-ледзь увогуле, я тут міма нават не праходзіў. Ну, амаль міма прайшоў, вось, кропку пераноса адкрылі. Я з усіх бакоў гэтае месца абышоў, але вось канкрэтна сюды не падыходзіў. Троль на ізі, так не, троль увогуле лёгка. Ён 16-го ўзроўню, ён увогуле мне не вораг зараз. Спыніся. Добра. Я жадаю спачатку... Я не пушаю нас у пячору. Я жадаю зайсці да Салоумена, пакуль не забіваць, а потым я вынесу і лагер, і гэтага чэлу таксама. Спачатку зайсці. Мы жадаем прайсці яго. Тролль робіць грымасу і выплёўвае флегму каля тваіх ног. Ніякай пячоры для цябе. Сказаць, што ў яго цудоўна атрымліваецца ахоўваць пячору, і мы дакладна перадаем распавядзем аб яго намаганнях таму, хто знаходзіцца ўнутры. Толькі каб ён дазволіў нам прайсці.
Не атрымалася. cracks the knuckle. No cave for Чаму ён абараняе яе? sack of meat every day to guard cave. Easy task. Easier. Спытаць, што ўнутры пячоры. Arms across his chest. That sack of meat is to guard cave, not answer questions about cave. Сказаць, што паказаць яму сімвал адзінокіх ваўкоў. Stares at you in abject No, Блін, no. мы прыслужнікі Кальміры. You, Нам трэба прасці. stop your Да божых на. Просто, блін, забіць яго. no. Задзяўбаў. Ось так. Пум. Пачатак бойкі. Задзяўбаў. Сур'ёзна? Не прабіў нават? Добра, у яго кроу-троля спрацавала, зараз пачакаем яшчэ. Я просто спадзяюся зараз, што ён скінет... Просто, я так разумею, кроу-троля можна выпусціць толькі адзін раз. Типа яна яго спрацоўвае, зараз чамусьці бойку не пачало. Што дзіўна. Павінна было. Вось зараз пачалася бойка. Мінус 2000 здароўя. І зноў ён адрэгенераваў усё здароўе. Задзяўбаў. Ой, ладно. Так. Зараз гэтых. У троляў толькі адна праблема. Яны рэгенеруюць да халеры. Блін, я не заўважыў, яго там броня, насамрэч броня яшчэ. Так, давайте один стрэл, раз, і нават скарыстаюся адной стрэлою. А, у яго зараз імунітэт да пракідвання. Ах ты ж мудак. Ладно. Блин, я своих же зачапіў. Ну да ладно, я яго замарозіў, гэта самае галоўнае. Добра натхненне на астатніх. У яго просто, типу, будзе вісець вось гэта кроу-троля пэўны час. Потом яна знікне. Там вельмі нейкая дзіўная падыход. Ось, просто што пакуль кроу-троля, там нейкі шалёнае лячэнне будзе, вось, 2433. Я фізічна не магу нанесці столькі пашкоджанняў, гэта просто шалёна. Так. Ось нельга яго пракінуць зараз. Прям нельга. Оля такая некалькі разоў мне патлумачыла. Бам. Я там магу яму зараз не слаба так наносіць пашкоджанне, але ўсё роўно ён на поўнасцю будзе адлечвацца кожны раз. Так. Опанькі, мінус. Ён устане. Вось. Вось. Ён... Не, дарэчы, я зараз перебіваю яго пашкоджанне, што дзіўнае, насамрэч, не павінен. Крывацёк, павучок. Нічога ён мне зрабіць не зможа. На жаль, станаў мне толькі не засталося. Давайте провокацию на его. О, каменная броня зникла. Блин, оверпауэр можно на его ляснуть. Когда оверпауэра? Зараз. Давайте крипл на его. Пам. Просто каб не бегал обыдзе. Ось, усё, устан отправил. Ну и добра, ну и почакаем. Ось реально, пакуль кроу-троля не сыдзе за яго, і ён просто... Дарэчы, якая ў яго слабасць? Папярэднія мелі слабасці вельмі відавочныя. А, ён слабы да атруты і полымя. Всё, добра. Вось так.
Фізичну броню на себе кинем. І... Давайте, нехай. Регенерация брони. Просто ударами звичайними. Такі вже цікаві. А, до речі, я зараз його не застанів. Так, давайте маланку ще один раз ляснем. Ось, шаковали, і він застанівся одразу. Я ось не пам'ятаю, кров, по-моєму, під ним яка знаходиться, і вона його не лечить. Але давайте я усілякі репортну його оттуль. Блін, там у інше місце кров з'явилося. Ладно. Бам. Хуткость. На Ифана. А чому Ифан так поздно? Это тому, что его Clearmind зник уже. Так, зник Clearmind. Давайте ему дадим. Так. И давайте полымя. Так. До речі, а може бути у гэтага чела няма... Не, у гэтага ёсць імунітэты. Дікейнг, на жаль, на жаль, нельга пакласці. Любы тролль абсолютно бы ваншотаўся сваёй жа крывёю. Было бы файна. Але так, это было бы яшчэ і занадта просто. Удар по зямлі. Пачакайце-ка, ён прям зусім імунны? Ён просто імунны. Я не так зразумеў. Ну ладно, давайте полымем яго. Яго не іх падпаліць. Здзяўбаў. Раз. Где тут со скоком стрел? А, ён на кулдауне. Так. Вось так зробім. Каб ён нікуды не пайшоў. Каго б'ём тролі, які пячору ахоўвае з Сэллоуменам. Оп. Заморозили. Калі ў яго кроў-то знікне? У астатніх знікало трошки раней. Мне падаецца. Ну, в любом выпадку будем настрэльваць. Я трошки перебіваю яго регенерацыю, таму калі некая вось зараз пашчасціла і ўсё. Дзякуючы крыту яго забілі. Ён просто неважна, як мы яго пераконвалі, ён адмаўляўся нас упускаць у пячору. Так. Сэллоумен. Давай. Я готов з тобой змагацца. Угу. Пустая пячора з алтаром. Дивно. Алтар перед вами выглядае занадта пустым. Няма ніякага надпіса адасланага да Богу альбо нейкага паднашэння размешчанага. Адзінае, што вы бачыце, гэта крыху крыві на яго паверхні і дзюркі, якія якой нешта патрэбна. Можна пакласці галаву Александра. Вы адчуваеце адчуванне вызвалення, якія ахутвае вас. Голад супакоены пакуль што. Пакуль вы глядзіце, сцяна за алтаром пачынае крывіць, развалівацца, выпарацца ў нішто. Пасля некалькі момантаў яна поўнасцю знікае. А вось яна і знікла ў нас. Пачакайце-ка. Галава ў мяне засталася, я магу з'есці галаву потым, калі паждаю. Лухта гэта. Нормально тут локація такая. Ну добра, тут павінен быць Сэллоумен. Тут мы з ім і разберомся.
О, вы поглядите, какая почвара там. Вот он, Sallow-Man. 17 уровень. Легко. А буточек. На 17 уровень. Такое. Хотя моя инициатива, чому бы не. Слухайте, давайте. Экипировать их, это их, оно отправится. Окровавленная рука. Лянот там мне просто пераўтварацца, я не ведаю чаму, але может быть варта было бы зараз даведацца, что там. Давайте, не, ладно. Зараз самый час, карацей, почитать думки тых, хто помер. Где там мой шалом? Пераўтвараемся. Самый час пераўтварыцца у эльфа. Нам патрэбна быць эльфам, каб пачаць есці трупы і разумець, что там былі за... Не збіраюся яго забываць, я збіраюся ім скарыстацца. Оп! Ёсць, мы пераўтварыліся ў эльфа. Ёсць. Угу. Добра, дзе там кавалкі мяса ўсе? Не тое, вось яны. Тут шмат чаго. Рука паладзіна Сіарла. Давайте пачнем з ёй. Каразійны дотык. О, цікава. Ну да ладно. Нейкая нага. Это эльфійская. Смерць эльфа перад тым, як туман распаўсюдзіўся. Нога яшчура, якая была недалёка. Это тут недалёка каля якраз такі каля храма Зорлстіса. Добра, ніякай канкрэтыкі, але смерць ад гэтых самых. Давайте зараз тое, што тут у нас. Гэта тое, што мы тут сабралі. Вы раптоўна адчуваеце боль, асыпляючы, апякаючы боль. Вашыя крыкі былі зніжаны да увогуле вымп. Гэта, тыпу, ну, калі... Я не ведаю. Мне не прыходзіць у галаву, калі чалавек уже проста хныкае. Вось. Вы занадта слабыя, каб змагацца супраць вашых ланцугоў. Непрыемны голас стаката ўздымаецца над вашымі гукамі, аддаючы камусьці каманду. Пазбавіцца. Вы чуеце цудоўны гук, як літасцівы клінок апускаецца на вас скрозь паветра, скончваецца боль і цемра ахутвае вас. Добра. Тут было весело. Просто руку з'ели, нічого ніякого успаміна. Голова Александра. Вы здымаецеся з алтара, скидываючы пыл з вашых роб. Ваши ахоўнікі і святары Врогера назіраюць вас з чаканнем. Вы ківаеце. Врогер прыняў вас. Ланцуг скончаны. Ралік Рогера і Зорлстіса пакланяюцца сонцу, калі Терценделіус, Дюна, Зантеза і Амадія пакланяюцца месяцу. То бок, па сутнасці, вось яшчэ адзін скіп, карацей. Александра можна было забіць і атрымаць яго галаву і адразу усе руны атрымаць, каб увайсці. І ўсё. Там не тое, каб вельмі важна. Окей, ладно, будем ведаць. Мне толькі трэба назад капелюшку твою апрануць. Мне ёсць штука, якая тыпу ілюзія спецыяльна супраць Sallow-Mana гэтага. Пазбавіцца d'ілюзій. Вось такім... ну, в прынцыпе, падчас бойкі можа быць Sallow-Man'ам гэта дапаможа. Люстэрка чарнейшага шкла. Добра, можа быць, я нешта тут выцягнуў гэтым. Зараз я пачакаю, пакуль плудаўніца, і там захаваюся яшчэ.
Так, кулдауніцца зараз. Ось. А, ось і Соломен. You behold the face of a nightmare. Вы бачыце... А, вось, дарэчы, гэта ён адправіў забойцаў за намі. Бачыце, вось гэтае шкло? Яно было у ваўкоў. The God King's pallid envoy, walking the world as the Sallow Man. Вы бачыце перад сабою твар жаху. Хворая істота, гнілая плоть, самага... А чаму... Чакайце-ка, чаму Лоіс размаўляе з ім? Што за глухта? Чаму не мой Фейн? Это што за хрень? Што пачалося? Гульня. Я зараз просто пайду, прям пайду. Адзін. You behold a face you've seen Ось. before in blackened glass. Ви бачите, а зараз інша фраза. Ось, ви бачите перед собою твари, які ви бачили дагэтуль у чорному шкле. Так, гнилая плоть, сама... Гэта саме прислужник бога короля, який ходить по свете. Будем лечить, что за проигрыш. Не, гэта за проигрыш не лечится. Я нават не лечу, буду зараз не лечить первую спробу, потому что у меня есть ожидание паспрабаваць вось адсюль яшчэ. Хотя, в принципе, мне карысней было б, можа, размясціць яго дзе-небудзь вось тут. Вось так размяшчу. А чырвоны прынц вось тут дзе-небудзь. Я просто каля яго. Пакуль 0-0, нічога не ведаю. Я нават не даразмаўляў з ім. Так. Вось он, Соломен. Вы адчуваеце яго ў сябе ў галаве, які быццам бы спрабае штосьці сабраць у сярод вашых думак, шукаючы шлях унутр. Яго як это вар'яцтва, яго божухна, зласлівасць, anger and hate. Блін, добра, синонім треба шукати. Добра, грукає у двері твоєго розуму. Так. А тіснуть, зануриться у його голову, шукаючи секрети Ради Сімерих. Вас охотує на какофонія. Набор клацаючих звонков і скригочых позногтяв, перемешаны з смехом і вар'яцтвом і болем. І пасля гэтага Соломон выкидывае вас, і вы разумееце, што ніколі не былі ў яго розуме. Ён быў вашым. З усім сваім арганізіруючым, з вар'яцтвам сваім. Ён ведае, што вы жадаеце сакрэты Рады Сімерых. Ён дае вам ведаць, што... Ён спрабуе даць вам ведаць, што яны ў яго ёсць. І што вы ніколі іх не атрымаеце назад. Сказаць, што мы забілі Александра, але з'елі яго галаву. Яго ярасць вельмі хутка накидываецца, builds up. Карацей, узмацняецца вар'янскі, аглушаючы крык, які перакідваецца ў вашым розуме. Ему не спадабалася, што мы з'елі галаву Александра перад ім. Літаральна прям дачакаліся ўсяго і потым галаву з'елі. Чума. Добра, што тут такое? Мінус конституцыя, мінус пашкоджанне, мінус супраціўленне. Добра, я зразумеў. Так, давайте по парадку. Ён знёс гэтаму фізічнае супраціўленне. Давайте хейст на... Блин, Ифан крыху за межамі. Добра, што ў цябе ёсць? Дефлект. Ён дефлектіць всё, але слабасць у яго да вады.
Усё астатняе плюс-мінус нармальна. Яго нельга дэкей накласці, інфіцыраваць і хваробы накласці. У яго нармальнай фізічнай і магічнай брані, таму... Блин, ачысцення розуму таксама нельга, так? Блин, ладно. А давайте замест гэтага вось у гэтага атакуем. Вось так. І сабе косную броню накінем. І вось языкі полымя. Няхай будуць. А, там яшчэ ёсць. Цікава, я не заўважыў іх. Так. Лоіс нормально так дасталася. Так, я думаю, я нават спецыяльна, каб абараніць вось гэтых сваіх усіх. Я там не умяшуся. Блин, толькі сваіх атакую. А не, вось так, нормально. Guardian Angel, цудоўна. І абарона на Лоіс. Лепей, мне падаецца, тая сітуацыя, калі мне прасцей мелкіх усіх забіць. І потым толькі на Салоумене сканцэнтравацца. Занадта жорстка просто. Я, звычайна, наадварот раблю, але... Хаця, з іншага боку, варта было бы разбіць броню Салоумену і нокаут яму кідаць. І ўсё. Так, давайте тады... Вось так зробім. Добра. Адлюстравала атаку крыху назад. Я ж не проб'ю яму, так? 222, 239. Давайте балістычны стрел. Ёсць. Пробілі яму. Пад броню. Але зараз яго можна... Яго не атрымаецца пракінуць зараз, але на наступным ходзе толькі. Ён яшчэ паспее яшчэ пахадзіць. Натхнение на усіх. Так. Маланка, суперкондуктор. Суперпроводник. Ёсць. Ён застаніўся. Цудоўна, ён прапусціў свой ход. Мне падабаецца. Слухайце, ёсць неблагія шансы, насамрэч, канкрэтна... Я вось так зраблю. Хуткасць на Ифана. Атрафію я магу нечым вылечыць? Poison, Bleeding, Removes, Acid Decaying. Блин. Розум? Не здымае? Ну, добра. Я спрабаваў. Так. Боже, тут складана зразумець, што дзе. Давайте. З гэтага чэла можна, конечно, оверпауэр на яго паспрабаваць скарыстаць, але мне шкада яго. Я бы лепей, можа быть, на Саломена поўнасцю сканцэнтравацца. Саломен прапусціць один ход свой наступны, што цудоўна. Я толькі за. Мы зараз некраполымем. Давайте здымем некраполымя. А чаму я не магу скарыстацца? Касты у мяне выключаны. Давайте тады, ладно, тады праварот. Вось, застанілі аднаго, пашкодзілі іншаму. Так, я толькі сваім нашкоджу. Давайте конец хода просто. Так, это я дышоў. Ладно. Цікавы выбор. Дзякую вялікі, што не па мне. Блин, ён не зможа пахадзіць, так. Тады. Давайте просто возьму проклятое полымя. На стрел накладем. Толькі яны доўга яшчэ за трофеі будзе? Яшчэ один ход. Блин. Так, некрополымя тут здымем. Няхай у звычайнае ператварыцца.
І я гранатку кину просто. Ось, просто тому, що хоч щось зробити заход. Каб не продовбати його зовсім. Так, копите мне красьте, граница моя. Блін. Удало ми тут, конечно, стали усе натовпом. Так, треба буде усіх зараз полячити. Так, Лоїс, лячи себе у першу чергу і ланцюжком остатніх. Цудовно. Селоумен. Ён пропустить наступний ход, там може за його не перейматися. Але я б ожидав, каб ти накинула регенерацію на червоного принца. І зараз... Virus Burning, Poison, Stunned, Frozen, Suffocating and Petrified. Ладно, давайте просто навокал. Просто магічна броня усім. Так, і він пропустив свій ход, судовно. Це значить, що наступний ход. Я роблю зараз бараж. 3 стріли. Єсть. Село у мене амаль мертве. Я отримав собі атрофію, так? Але я все ще можу скористатися... Ні, атрофії нельга вже, так? Я вже атрофії... Зараз я нічого не зможу робити. Моє просто інтерфейс тоді показує неправильно. Во, ось зараз правильно показує. Село у мене амаль мертве. Есть у мене ненькі предмети, які можна кинуть. Какая-нибудь граната, что-нибудь такое. Пластерная граната, пошкодження от полум'я нормально, подойдет. А чому я нічого не зробила? Это що за ухта зараз була? Просто мінус ход тоді, ну, в сенсі, это... Ну, добре, давайте запалювання. Пам, мінус елемент, але... Він просто згубив притомність. Розвіять ілюзію. Не працює на його. Добре, я зрозумів, він буде у некілька фаз. Цікаво, на кілька часу я виграв. Може бути, простіше було його прокидувати, поки я не виконую що-небудь ще. Ну да ладно. Это мы доведаемся уже позднее. Так, ты тут поблизу. Давайте ось гэта. Pick of the fight. Яно павелічує пошкодження. І просто удар. Стан ёсць. Цудоўна. І я ж нічого не ведаю, так? Ён непрытомны один ход яшчэ. Добра. Мне красцей... Залежыць ад таго, што магу я разбіваць. Можа быць, гэтыя люстэркі патрэбна выкарыстоўваць. Ось. У гэтым прыкал ДС. Ну да ладно. Давайте разбирацца зусім па парадку. Вось ён вораг перад намі, ён ужо ўстане, так? Я зраблю вось так. Оп, перасунуліся. Застанілі яшчэ аднаго ў выніку. Цудова. Вось он яшчэ там атакуе. Я удала перасунуўся. Guardian Angel знік. Халера. Шкада. Добра, гэтыя два прапусцяць свае хады, таму што яны ў стане. Мне патрэбна лячэнне. Але у першую чаргу я зраблю броню холода на чырвоным прынцы. Вось так. Каб зняць стан з яго. Далей маланку будзе трошки шкада. Мороз гэта будзе таксама шкада. Дзе сір лора? Вось там. Вось он, вось тут. Дзякуй вялікі за нагадванне, таму што я па сутнасці не вельмі сачу, што там як. У мяне сумневы, што я буду рабіць зараз. Пам-пам-пам-пам-пам. Можна, конечно, я просто спыніць ход.
на гэтым. Благословление у меня есть? Где мое благословление? Чекайте-ка, я что, я не взял благословление? Не, у меня благословления нема. Блин, тупняк. Мало благословления для этой бойки. Так, які з вас кулдауняться не вельмі довго? 4, 3, 6 ходов увогуле. Драка. Добре, давайте ось это Вінтербласт. Ось так. Ось так яшчэ. Шкоджання будзе яму дадатковае. І я думаю, трэба кагосьці з кімсьці памяняць месцамі. Можа быць, нават сябе. Лоис. Ось з гэтым. А, нельга с собой поменять? А давайте Ифаном. Ха! Нормально. Ифан там сверху зараз будет. Я правая рука короля. Ой, патрындзі мне яшчэ. Ён разлаваны, і зараз ён змяніў фазу. У яго змяніўся... Так. Шкло не разбілася? Не разбілася. А, яго просто некалькі разоў... Па выглядзе яго можна просто некалькі разоў забіць. Вось і ўсё. Я просто думал, что ён будзе склада... Ну, типу, у яго нейкая механіка ёсць, якую я павінен абавязкова выканаць. Так. На жаль, нічога асаблівага рабіць не магу. Таму мы заберем просто крыніцу. Вось у гэтага не... Пачакайце, у гэтага нельга. Неправільная цель. А у гэта можна, але блокуецца магічнай бронёй, так? Эх, не удала. О, ослепить. А давайте. На усіх. Опаньки. Нормально. Так. Ты у нас будешь ходить на наступном ходе, так? А зараз ты у нас атаки не отбиваешь. Цудоўна. Это значит, что я могу до тебя пробиться. Ёсць. Першая фізічная атака. І паучка яшчэ выклікаем. Паучок, давай. Пум. Раз. Два. Гэты прапусціў свой ход. Зараз я апракіну яго. Не атрымалася зразу стань. Пачакайце-ка, ён параметры змяніў яшчэ свае. Блин. Мне падаецца, параметры змяніў. Нельга атруціць. Нельга запаволіць, накласці хваробу, інфіцыраваць, акамянець, атрут, гэта кіслата не працуе. Decay і Enweb. Добра. Пры гэтым атрута зямля на яго не працуе і яд. Яны яго толькі лечаць. Зразумеў. Полымя, вада, ветер, гэта ўсё нормально працуе. Добра, не праблема. Бам. Лёгкая цель зараз. Шо гэта? Дзе? А, што за гульня? Гэта Crusader Kings Game of Thrones. Crusader Kings 3 мод на гульню престолу. Бам. Мінус яшчэ чаў. Я прапушчу гэты ход, хопіць. Можна, конечно, тэлепартацыяй памаяцца. Але хрен з ім. Так, гэта прапусціў ход свой. Пам-пам-пам-пам. Саломен амаль мёртвыя. Давайте падпалім усіх зноў. Блин, он выжыў. Лол. Літаральна 28. Пачакайце-ка, ён жа можа памерці тады на сваім, так? Яшчэ 2 хады, так ён на сваім ходзе памрэ. І полымя яго дамажыць, паўнаварт. Так, у яго нават абарон ніякай няма. Тады мы заб'ём і проста будзем атакаваць іншых. Ён памрэ на сваім ходзе. На сябе атруту можна было бы кінуць, канешне. Але давайте лепей замест гэтага мент, які будзе броню фізічную раздаваць усім навокал, вось так. І канец ходу. Той прапусціў свой ход. Дабілі.
Мне цікаво, може бути все ж таки шкло потрібно прямо зараз уже перевіряти. Просто вони виглядають як частка бойки. Хоча пакуль ідзе все так добре, що і ён неяк змяняє фази, тому я думаю, гэта ўсё без розніцы. Так, я пропущу ход. Нехай гэта ходить. Фірма 1. Узмацнення на Соломена. Ах ти ж пачвара. Lucky Tower Ultimate. Але некрополемія гэта не зняла. Ха, добра. На Lucky Tower Ultimate отправляется 5000. Дякую. Блін. Шкло не чапай. Ладно, як скажеш. Здоров'я нема, подається. Ну, у шкла, я маю на увазі. Так, я могу. Давайте ось. Балістичний стрел. Бам. І я прокину її. Бам. Все, поляжить. Наткнення на усіх розкинув. Справа в том, что Соломен помре на своем ходе, а я могу покуль заняться своими справами. Вот так, например. Буду пробивать броню и просто не хрен чего робить. Так. Паучок. И он помре на тым ходе. Я ожидаю, как он походил. Дай ему походить. Все, он походил, помер. Знову он вернется. Не, он только один раз поднимается. Окей, ладно. Вот такие моменты я кидал зачарование, не самі його та кліням, коли трималося. Ну, неяк покуль що розчаровує мене Соломен, але я не думаю, що він помер. Ну, гэта не у стилі, гэта істота неяк. Я зараз чекаю, що він десь з'явиться ще. Все, померло. Добре. Судовно. Так. Ключники. Ён просто, по ідеі, павінен быць майстар ілюзіі, правильно? І для яго інсцэніваць сваю смерць, гэта... Мне падаецца, ён просто... А, яшчэ, пардон. Ён жа прыслужнік гэтага... Бракуса Рекса? Ну, не Бракуса Рекса, а гэтага... Божахна, як ён называецца? Бога караля. І я думаю, што ён можа ўзяць і вярнуцца спакойна, не праблема для яго. Вось гэта цікава. Адначасовы інтэлект і фінес. 20% атаки ближнего боя, як Poison Damage. Это докладно ідзе да Іфана, як замена яму на будучыню яшчэ. Я яшчэ не ўпэўнены, што я ожидаю замяняць. Караля Бога, так, я затрындзеўся. Блин, у Іфана по краху рука Соломена, ось гэта незвычайна. Давайте-ка подберем. Холера, ось это развеивание иллюзий, и что меня попереджали на кон Соломена, что не так. Дух Соломена. Вось. А, за мной ще дух фанатика ходить. May the Devourer bless your endeavors, champion of the dragon. Release? What? As you eat our souls one by one, the dragon's magnificence will be for years I was foolish. I served Zol Stissa, but she was a silent. The Empress saw I was truly faithful. Я обачаюсь, я просто скіпнув гэты дыалог, хутенька паразмаўляю, таму што гэта вельмі побочны квест. Ну, я читаю сам, але просто не перакладаю, таму што інакш сцягнецца ў часе. And I was his chosen preacher, a voice to the masses. Yet the enemies of the Devourer are many. When I spoke the truth, we were forced into hiding, awaiting his rebirth. Ага, добра. Каб атрымаць поўную моц брані, вось гэта, якую я не магу зараз сабраць, мне патрэбна паглынаць все душы. He leers at you,
You feel his hate, his rage, his blinding thirst for blood. Я не ўпэўнены, што, дарэчы, калі я атрымаю, калі я зараз забяру, хаця, можа быць, калі я зачатырю і просто пакладу сабе ў інвентар прадметаў, што ён спрацуе як правільна. Триггеруюся, таму што триггер з першага акта яшчэ. Так, спрабуем у Саломену залезці. Але вось, я, дарэчы, яго крыніцу мы паглынем хутчэй то ўсё, таму што, ну, я не ждаю, каб ён вяртаўся. Палезці ў яго... Так... Might and Magic 9. Сілы ў яго зараз няма, ён не можа трапіць у наш мозг нармальна. На Might and Magic 9 адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. He howls in pain and hate and rage and tries to push you away, but he cannot. So he closes his eyes and summons Ён крычыць у болі, у вар'яцтве, у лютасці і спрабуе адштурхнуць цябе, але ў яго не атрымліваецца. Так што ён заплюшчвае свае вочы і выклікае ўсё. A raging torrent of memories washes through you, so fast you can barely see an image before it's Поток gone. успамінаў, плыне ўспамінаў ахутвае вас так хутка, што вы ледзь можаце вырваць нейкае адлюстраванне перад тым, як оно знікае. Эльфійскае дзіця, месяц, сонца, бездань, бруд, смерць у тумане сярод дрэваў. І нарэшце частка ключа да гары. Ралік, Врогер і Зорлстіса, пакланяючыся сонцу. Ну то бок, ну, таксама варыянты, як атрымаць усе без неабходнасці праходзіць па ўсіх алтарах. Раптоўна, з самага першага разу, калі вы пабачылі яго твар, ён паказвае вам жах. Бог-кароль абяцаў яму бессмяротнасць, але зараз я збіраюся, я паклынаю яго. Ты нікуды не ідзеш. Бог-кароль тут цябе не выратуе. Мапа. Планы боек. Добра. Люстэрачкі. Гэта мы ўсё абабралі. Давайте зараз люстэркі тыркаць. Книжечки. The bilious film reforms in the glass and becomes a knight in shining armor, sunshine glinting upon his helm, the light reflecting, masking his features. On seeing your face, he snaps the mirror shut. Так, паверхня шкла ператвараецца, і вы бачыце рыцара ў зяючай броне. Сонечнае святло зяе на яго шаломе, святло адлюстроўваецца, хаваючы яго дэталі. Вы бачыце яго твар, ён бачыце ваш твар, а потым імгненна закрывае люстэрка. Ну вось, карацей, я не здзіўлюся, калі гэта чэл з паладзінаў якіх-небудзь. Так што спрабуйце мяне пераканаць, што паладзіны не мудні. Вы глядзіце ў люстэрка і бачыце чырвонага яшчура. Ці гэта Садха? Мне патрэбна яе пабачыць. Зрабі крок. Ласка, дай мне паглядзець у люстэрка. Зрабіць крок у бок. Дзякуй. Ну, давай паглядзім, што гэта цёмная люстэрка можа паказаць. Я бачу яе. Яна ў горадзе. Гэта вялікі кафедральны Аркс. Яна ў горадзе Аркс. Я пазнаю кафедральны сабор з малюнкаў у маім палацы. Я ведаю, дзе Садха. І як толькі я пакінуў гэтую выспу, Бог альбо без Бога, я знайду яе. Та-да-дан. Ніякага твару не з'яўляецца. А уладар яго, магчыма, заняты альбо мёртвы. Магчыма, мы яму нават дапамаглі. Дварфійская жанчына ў добрай вопратцы. Каралева дворфаў 100%. Глядзіць на цябе. Яна шыпіць і закрывае люстэрка і потым знікае. 100% каралева дворфаў, якая жадае яшчэ ў Арксе выбух зрабіць.
Паглынаючы крыніцу, ты забіваеш іх назаўсёды? Так, так, гэта жудаснае злачынства. Так. Але мы маем справу з Сэлоуменам, пачварай з кашмараў, якая хацела без конца катаваць усіх абсалютна. Вось, так что так, я ведаю, так. Это жорстка. Это самае жорсткае, што можна зрабіць у гэтым сусвеце, падаецца. Але справа ў тым, што пакуль ён дух, ён можа, яго бог-кароль, які яму ўсё гэта наабяцаў, ён можа яго выпусціць зноў на гэты сусвет, таму ён проста вернецца яшчэ раз. Смерці яму яго не спыніць проста ўвогуле. Там ёсць сюжэтны нюанс. Нюанс? Ты пра паладзіна зараз? Вітаю ўсіх, вітаю Машнінскі, вітаю Дед Максим, вітаю паладзін, вітаю усе на месцы. Мы тут сядзім, толькі што забілі пачвару з кашмараў, якая, падаецца, уплывала амаль на ўсё ў гэтай гісторыі, але нават над ім ёсць галоўны, скажем так. У нас тут разборка такая. Ось, пачвара з кашмараў Сэлоумен. Даўганогая, даўгарукая фігура, якая проста літаральна... Падаецца паўсюль па гульні, пакуль што нітачкі падёргала, мне падаецца. Мне цікава, што там за рыцара ў зяючых даспехах. Пра душы крыніцу ты яшчэ не ведаеш. Окей, ладно. Ну, у гэты момант часу, калі паглынуць крыніцу істоты, то яна не можа перанарадзіцца ніяк. Як мне выходныя без граля? Я цудоўна правёў выходныя, я пераездам займаўся. Ну, не сваім, а дапамагаў з пераездам, і таму ў мяне адваливаюцца рукі, ногі, ўсё, прям. Яны не адваливаюцца, яны, ведаеце, тыпу, як у трэнажорку пасля доўгага перапынку на поўную, карацей, выкладку. Там нешта 4-5 поўных машын загружаных разгружаць было, на трэці паверх, атрымліваецца, па лесіцы цягаць. Вось, і карацей... Ось, такая вот штука. Таму нормально, як бы весёлая выходная. І наконт крыніцы. Крыніца просто атрымліваецца у кожнай душы, ну, кожная істота мае крыніцу ў сабе, так? Ну, то бок, это, па сутнасці, душа, можна сказаць. Вось, ну, звязаная крыпатура. Ну, ось типу такога. Але ведаеце, прямо на адчуванні гэтых самых, ну, кожная мышца, карацей, яна не стамілася, яна прям як пасля трэнажоркі. Прыемнае адчуванне, ведаеце, пасля трэнажоркі, калі арганізм сам укідывае умоўнага эндорфіну, не ведаю, што ён там укідывае, але каб кампенсаваць боль ад фізічнай нагрузкі вялікай, ён сам сабе вылучае штуку, якая, типу, супакойвае. Вось, і карацей, я пазаўчора 2 дні, карацей, на вось гэтай вось штукі. Потому что просто арганізм такі, так, нешта мы прям каб зда напружыліся. Калі рэф не ідзе да сілоў, не сілоў не ідзе да рэльефа, ну, прыкладна так і атрымалася. Ось, не, я цудоўна сябе адчуваю ад гэтага, просто што у пэўны момант я не мог нармальна на наступны... У той жа дзень было нармальна, абсалютна, адзінае, што аддышка і ўсё. А на наступны дзень я бутлю з вадой не змог падняць, таму што у мяне просто сутарга была ў руцэ адразу. Ну, типу, просто, мышцы, як і жылу, адчуваеш, што напружваецца. Але нічога, не траўмуючы, нічога, вельмі неяк збалансавана атрымалася. Я тут не прабіўся? Не, не прабіўся. Вось. І крыніцу, калі я паглынаю, вяртаючыся зараз да душы крыніцы, крыніца ёсць у кожнага чалавека, ну, у кожнай жывой істоты. І нават не зусім, не да канца жывой. І калі я паглынаю яе, то яна як бы не можа вярнуцца. Гэта я як бы разумею, яно так працуе. І таму што і душа у іншым выпадку, яна адпраўляецца ў залю душ. Там Hall of, тосьці там. І яна потым там існуе, яна працягвае сваё жыццё. Коло сансары такое. А вось бог-кароль можа гэтай душы адтуль вяртаць. То бок, калі яна затрымалася тут дзесьці, дарэчы, дух ёсць. Ну, вось 2 духа ёсць, але яны за мною ходзяць. Вось, бог-кароль можа якраз таки вяртаць назад. Таму яго ваяры, па сутнасці, бессмяротныя. Віндего. Чаму мне яго імя знаёмае? Шкілетик. О, бог абуджаны. Так прыемна. Ты па мне сумаваў? Пачакай. Не адказвай. Вядома, ты сумаваў. Чаму я імя знаёмае?
Мой лорд даў мне яшчэ адзін шанец. Такая яго дабрыня і мудрасць. А што наконт цябе? У цябе шансаў няма. Колькі ты ўжо забіў у гэты момант? Я думаю, 2, 3, сотню. Магчыма, для цябе гэта ўсё ўжо сплываецца. Виндиго. Так. Виндиго. 9. Я просто зараз спецыяльна шукаю. Пачакайце-ка, гэта та, якая ў пачатку была. Так, дакладна, гэта яна. Хрен пазнаеш яе так. Вось у самым пачатку, самым пачатку гульні, якая была на караблі, а потым з'явілася. Вось яна ёсць. Толькі чаму яе вярнулі як Андеда? Я думаю, што Бог-кароль можа палепей. Дакладна, гэта ведьма. Тая ж, якую паладзіна паймалі, была ў турме. Так. У мяне вельмі дрэнна з імёнамі, і таму, калі мне збіваюць, не даюць нейкую яшчэ падказку, гэта той самы чел, то я просто не магу его адолець, мне патрэбна прям гугліць. Таму што, ну, вы бачце, з таго моманту прайшло 100 гадзін, 110 гадзін гульні. Яна потым не ўзгадывалася ўвогуле. Так. Так, скажи, каб яна отступила. Мы не жадаем змагацца, мы жадаем паразмаўляць. Калі ласка, схавай сваю зброю, забей мяне сваім перакананнем. Чаму бы нам тут пікнік не раскласці, пакуль тут занятыя? Мы станем лепшымі сябрамі, просто імгненна. Яна глядзіце на цябе скрозь вузкія вочы. Як яна можа глядзець скрозь вузкія вочы, калі яна андед зараз? Наступнае слово не злетаюць з яе вуснаў, але пранікаюць вам у вушы, быццам бы яна размаўляла прямо ў іх. Ты занадта шмат размаўляеш і недастаткова паміраеш. Добра? Як скажаш. Які ты ўзровень 16, каб здаю. Просто шансаў. Я спрабаваў зарамансіць Виндего, якая была самым пачатку гульні. Нешта яна не рамансіцца, я скажу. Я романсів павучику. Ось це я докладно пам'ятаю. Ау. Ну добре, що вони хоч не некрополами. Давайте, Guardian Angel. Я насамрэч стану вось тут. Просто тому, что буду остатних оборонять. Потому что эту я вынесу без проблем абсолютно. А трофея не пробилась. Так. Давайте вот так. Давайте. Блин, у меня магічная броня, и до холеры там, так? Трохи бессансовно зараз я. Кидать. Чтобы такого зробить. Давайте дождь. А яшчэ была ведьма, якая оружие з трупу вырашивала. Так, мы смокталіся з ёю, памятаю. Была такая справа. Блин, нешта мне подказывает, что будет перешкажать нам гэтая пара. Давайте вот так. Поменяли местами, закинул сюда и ветер яшчэ накинул. Так. Не пробьюсь я сквозь полами. Давайте поскорее тогда хотя бы кину на Ифона. Крайне походить. Ну и давайте хлыст, раз уж такая справа, просто нема чего робить. Абсолютно я не пробиваю.
Мне падаецца з ёй так, з тая, якая з руш вырошчвала трупы, з трупаў наадварот ружы вырошчвала, так я з ёй дакладна смактаўся. Гэта без варыянтаў, я прям смактаўся. Так, вось так прызямлімся, то яна збегла ад нас. Тут просто 16 ўзровень, гэта жарт, мы толькі што Салоумена завалілі тут. Опанькі, дух Віндего. Здароў. Кожны раз богабуджаныя. Чаму? Не магу, Чаму я просто не магу забіць цябе? Неважна. Ён падбярэ мяне, як заўсёды ён робіць. Ён не адмовіць мне ў сваёй шчырасці, у сваёй прысутнасці, у яго паху. Сказаць, каб яна казала прама, яна павінна сказаць нам планы свайго лорда. Ён што, табе проста не сказаў? Ты дакладна ўпэўнены, што ты богабуджаная? Твоя голова занадта пустая для таго, хто жадае быць баством. Ты не павінен тут быць разумненькім самым. Добра. Не павінен. Я магу быць тупым. Усе маюць права на памылку, нават баство. Так, бедная Лоусаві прыходзіцца глядзець на ўсе твои романсы. Ну, вы бачыце. Яно само неяк атрымліваецца, не спецыяльна. Зразумела ўсё, ставы бой, некрафіл вычварэнец. Не некрафіл, не вычварэнец, а гэта ў адваротны бок. Чаму не магу быць шкелетам, якому падабаюцца людзям? Так. Я ніколі не бачыў кагосьці найбольш пужаючага і такога вялікага. Няма канец разумнасці Салоумена. Ён ведаў, што сіла дзвярэй. Ён здагадаўся ўзмацніць дзверы фазавым кандэнсатарам. І каб гэта зрабіць, пакуль пілары былі выраўненыя з правільным богам. Ён ведаў гэтую невялікую памылку, можа актываваць абарону. Ён ведаў, што апошні рэчах абавязкова павінен быць выкарыстаны богабуджаным. Так быццам бы такое адчуванне, што ён адзінае з богам каралём. Настолькі з таго сусвета у сваім адчуванні і сваім розуме. Я буду блізка за ім назіраць. Это можа быць маім ключом, каб атрымаць фавор ад караля. Окей, цікаво. Так. Пакой баявых планаў. Тут жа нікога няма. А чаму... Чым праблема? Чаму усе так мне так адзначыла, быццам бы нешта жудасна адбываецца зараз? О! Частка Сворнбрейкера. Цудоўна. А дзе другая? Перакінез, ретургія, скаундрел. Перакінез... Можа быць, сваю нейкую замяніць. Альбо у Лоіс. У Лоіс... Не, у Лоіс усё добра і так. Геамант і ретургія. Ну так, нам больш замена патрэбна. Так, давайте заменим якую-нибудь со старых. Вось. Вось так будзе. Одноручный меч на 17 уровень. Не думаю, что он лепей за то, что у меня есть. Наш накладывая статусу. До речі, наш накладывая меньше статусов. Па-па-па-па-пам. Затишая, отручивая и атрофия. Але бягучы зараз ён станець і мае больш памяці і ініцыятывы. Не, я не буду яго замяняць. Я лепей буду станы накладывать просто за так.
Так, Іфану. Правильно я ж все забрав, все забрав. Лист від Віндего. Віндіго. Я ну просто Віндіго по-іншому пишеться, як істота така міфічна, тому вона Вона повинна бути все одно Віндіго читатися. Мені не мілорд, мені подобаються убачення, але я зараз знаходжуся в вельми неприємній ситуації. На кожному ходу богобуджений стає на моєму шляху кожен раз. Я думала, що нарешті все скончиться. Але я не знову з'являлися. Настільки, наколькі ви хутчэй за все сумняєтеся во мне, я почала сумніватися навіть сама у собі. Калі ласка, не здавайтеся, ну, не покидайте мене, не зараз. Не зараз, ваша прислужниця Віндего. Ну так, ну так. Так, тут мелкое золото. О, яшчэ листики. Избавил миссию. Так. Капец, довел Віндиго до психологічного зриву. Ну, без конца. Няма ніякої причини сумніватися у команді Пісмейкера альбо лояльності Лагара. Доставка у Аркс у бяспецы. Я думаю, што мы знойдзем яшчэ 3 десятка барэляў, ну, барэлю, у сэнсе, бочак. Тумана смерці больш чым дастаткова, чым неабходна для нашых мэтаў. Каралева Юстінія ўсё яшчэ пытаецца, сумняваецца ў нашых дзеяннях. Яна доказала, яна падаецца, што яна нічога не ведае, і яна ідэальная марыянетка нашага майстра. Ну вось, мне падаецца, я і бачыў там. Торментед Сол там забіраем. Давайте лістик это з собой заберем так само. Перахоплены ліст нейкі ёсць. Так. Калі адбудзе самае горшае, да мы хутка трапіць у вайну паміж сабою. Усё падае, становіцца на свае месцы, як лісце восенню. План працягваецца з правільнай хуткасцю, і я магу запэўніць вас, што імперія абваліцца знутры. From within should our items... Я могу запомнить вас, что империя обвалится унутр сама, калі наши спробы калі правалятся наши спробы спыніць чырвонае пророцтва. Гэта ліст ад прынца цяней. Ён мудак. Ён ён хлусіў наконт чырвонай прынцэсы. Ну, яны ў любым выпадку ён плануе знішчэнне імперыі ўвогуле. Гэта яго план быў. Так, о, дарэчы, вось это круто павінна быць. Прям нормально, так круто. Прям вельмі круто. Вау. Retribution, лідерства, ініцыятыва, ухіленне. Вау. Это я апранаю адразу. Это адпраўляю да Іфана. Ну, карацей, просто пытанне, што наконт там у люстэрках была... І гэта ліст перахоплены, калі што. Гэта не ліст яго да гэтага самага. Ён не на баку гэтых чэлаў, трэба разумець. То бок ён не на баку гэтага бога караля, але ў той жа момант ён ўсё роўна плануе знішчэнне імперыі. Вось. Аб гэтым дакладна, ну, і мы ведаем, што бог-кароль ведаў пра гэта, таму што і тут яго асноўная база яго прыспешнікаў. Так, адрэзаная нага. Яшчэ адна нага. Нага, в сэнсе, галава. Галава. О, яшчэ і люстэрачка. Вау. The unwholesome murk clears, to reveal more unwholesome murk, as if the mirror is lying forgotten. Выглядае так, што гэта люстэрка ляжыць на дне калодзежа. Цікава. Можа быць, мы маглі атрымаць гэта люстэрка дзе-небудзь вельмі, ну, раней яшчэ. Цікава было б пабачыць.
Ну, гэта ж павінна быць праход адчыніцца, так? З гэтага боку хаця бы. Так, чат, я буду хутка скончваць. Трэба ісці працаваць. Мы гэту пячору амаль... Блін, а што я не зрабіў? Не? Не заўважаеш нічога? Не? Шкада. А, пастку заўважу. Цудоўна. Можа быць, Іфану рэальна проста уважлівасць яшчэ падмацаваць. Тупік, дарэчы, і руна яду. Я думаю, так, я зараз эту руну падбяру і буду на гэтым скончваць. Мы потым будзем яшчэ разбірацца, што ў нас... Що, нічога кроме руны тут няма? Добра. Цікаво. Добренько. У нас якія планы, глядзіце. На гэтым тыдні мы далей праходзім Divinity Original Sin 2. Мы гэты акт ужо большасць яго прайшлі, ён зусім кароткі ў параўнанні з тым, які здаравены быў другі. Чаму я не магу прайсці тут? Дзе мой скарот? Вось такі атру тут павесілі, блин. Вось, і, ну, на жаль, ніяк па-іншаму, так? Давайте-ка просто на леді помсту адразу репортнемся. Хаця, можа, варта было бы выйсці, там лагер быў тых, каго я забіць усё роўно собіраўся. Вось так пойдем. Оп! Вось тут і захаваюся, будем потом лагер гэта вычышчаць. Яны ж не будуць? Яны мне зараз не ворагі. Не ворагі. Добра. З ім пазмагаемся заўтра. План такі, мы будем праходзіць далей Divinity Original Sin 2, пакуль не пройдзем, па сутнасці. І засталося нам ужо, мы дакладна павінны былі пераваліць за другую палову гульні, і мы дзесьці набліжаемся да канцоўкі нейкай развязкі. Таму што, я так разумею, будзе наше ўзнясенне і потым Аркс, як горад, які таксама, які па памерах хутчэй ўсё будзе не маленькі, але я сумнююся, што штосьці пераб'е другі акт. Вось, але на гэтым тыдні у сераду мы пачнем стрым хутчэй за ўсё пазней, чым звычайна, таму што мне патрэбна катоў да ветэрынара аднесці. Вось, і таму пэўна будзе трошки пазней, хутчэй за ўсё, можа паўгадзінкі дзесьці пазней стрым спазніцца, таму не здзіўляйцеся. А я вас зараз перадаю вас далей да каго? Я перадаю вас да... Я нікога не бачу. Я бачу радыёголас, таму мы пойдзем да радыёголас. Вам я жадаю добрага дня, добрага вам адпачынку, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Наперадзе яшчэ цэлы тыдзень, на жаль. Але нічога, трымайцеся. Да выходных яшчэ недалёка. Дастаткова да серады дацярпець. Добра. Ляцім да радыёголас, а вам добрага дня, да пабачэння.